Ну што, усім прывітанне. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы. Вечар выбараў, першы тур. Што, Кірыл? Гэта забыў прадставіцца. Гэта, як заўсёды, Кірыл. Я, як заўсёды, Максім. І мы пачынаем наш 2-гадзінны эфір. Спачатку, як заўсёды, будзем чакаць людзей, пакуль разганяцца на нейкія тэмы, паразмаўляем увогуле, што адбываецца сёння, і ў 21:00, як і заўсёды, мы пабачым вынікі экзіт-полаў і будзем знаць, процентаў на 90, што так і скончацца выбары. Хутчэй за ўсё. Хутчэй за ўсё. Вось, пакуль што збіраюцца людзі, ўжо 78 чалавек на самой справе. Пачакаем 100, напэўна, яшчэ хвілінчак 5, і ўжо будзе такая асноўная частка. Вось, пакуль все далучаюцца, напішыце, калі ласка, у чацік, ці добра чутна, ці добра бачна, можна пратэставаць функцыю донатаў, дарэчы. І ўвогуле падтрымлівайце нас, калі ласка, бо мы гэта робім за грошы, якімі вы нас, уласна, падтрымліваеце і падтрымліваюць нас нашы рэкламадаўцы. Вось. Ну і ўсё. А пакуль давайте паразганяемся. Вось, Кірыл, як ты ўвогуле ставішся да выбараў? Вельмі добра. Гэта, сапраўды, сябры, сёння ў Польшчы адбываецца сапраўднае свята дэмакратыі. Ці, як кажа прафесор Антоні Дутак, прэзідэнцкія ігрышча. Прэзідэнцкія ігрышча. Ігрышча, так. Окей, бо я нешта чуў, увогуле мне таксама падабаюцца выбары, бо для мяне вось гэта нейкае такое, рілі свята, калі увесь народ, калі ўся краіна можа нешта разам выбраць. І мне вельмі падабаецца. Ці паказаць, напрыклад, жоўтую ці чырвоную картачку тым ці іншым палітыкам. Такое таксама вельмі часта здараецца. Дарэчы, так. Вось, яшчэ з цікавостак, што ў Варшаве быў бясплатны грамадскі транспарт увесь гэты дзень, і дагэтуль, пакуль адчыненыя выбарчыя участкі, усё бясплатна, можна катацца, дакладна, каб людзі даязджалі да выбарчых участкаў. Вось, і таксама была ціша выборча, якую мы таксама не парушаем. Вось. Яна не была, яна яшчэ трывае. Яна яшчэ трывае, прабачце, яшчэ 47 хвілін. Да 21 гадзіны роўна трывае рэжым выбарчай цішыні. Да, і мы, дарэчы, вось хутка пачнецца наша асноўная частка, мы распавядзем, якія людзі яе парушылі. Для мяне, па шчырасці, было дзіўна, што аж такія людзі парушаюць цішу выборчу. Вось, было незразумела. Нас ужо, дарэчы, 118 чалавек. Вау. Дзякуй вам. Дарэчы, распавяду цікавостку з мінулага эфіру, што у піке было 175 чалавек. Вось, нас уже ў першыя 4 хвіліны 124. Гэта вау. Бачу, што вы пішаце, што ўсё добра чутна, ўсё працуе. Нават інтэрнэт не адключалі. Дзякуй. Актуальны жарцік. Вось, распавядзіце яшчэ, калі ласка, у чаціку, адкуль вы нас глядзіце. Бо па адчуваннях нас глядзіць больш людзей з Варшавы, але калі не, распавядзіце, з якога вы горада, і з Варшавы таксама пішыце. Вот, Малмарс падтрымала нас першымі донатамі, першыя 15 злотых за этот эфір упалі ў скарбонку. Дзякуй вялікі. Пішуць, што кажуць, што ў Гданьску таксама бясплатны транспарт. Увогуле, Кірыл, ты ведаеш, пра што ты гэта? Гэта па ўсёй Польшчы, так, ці гэта асобныя гарады? Гэта ініцыятывы муніцыпальных уладаў канкрэтных гарадоў ці населеных пунктаў. Окей. Людзі пішуць, што глядаюць нас з Уроцлава, Прагі, Варшавы, Брайнсон, Хвранце, Гданьск. Witam wszystkich Białorusinów, White Eagle, прывітанне. Менск, вітamy сердечна. Гданьск, Тыхы, Краков, Осло, Варшава, Гданьск, Познань. Нас глядзіць увесь свет просто. Озаров, Мазавецкі, Прага, Паўдня, Бялоленка, Варшава. Усім прывітанне, Познань. І, дарэчы, нас ужо амаль 150 чалавек, 147. Вось. Так, сябры, калі ласка, дзяліцеся спасылкай на наш прамы эфір са сваімі сябрамі, знаёмымі, сяброўкамі ды знаёмымі. Маладзец. Ці можаце проста дадаваць інфармацыю пра наш прамы эфір у сваіх сацыяльных сетках. Будзем радыя пабачыць, што вы нас адзначаеце у Інстаграме, на Фейсбуку, Твітары.
паўсюль просто. Да, калі ласка, дасылайце спасылку сваім знаёмым, бо для нас вельмі важна, каб беларусы і беларускі былі ўцягнуты ў абмеркаванне вось гэтых выбараў, бо гэта сапраўды цікава і гэта дазваляе вось лепш пазнаць, як усё атрымліваецца вось у дэмакратыях, як праходзяць выбары. Ну і ўвогуле гэта важная падзея для ўсіх людзей, хто жыве зараз у Польшчы. Ну гэта не проста цікава. Справа ў тым, што выбары і прэзідэнцкія выбары таксама уплываюць моцна на вашае з вамі жыццё. Вось таму лепш заўсёды пачаць самому цікавіцца палітыкай, не чакаючы таго страшнага моманту, калі палітыка пачне цікавіцца табой. Усё так. Прабачце, я неправільна прачытаў нейкую назву горада. Брянсон. Прачытаць як Брайнсон. Як яшчэ раз? Зараз эксперт Кірыл скажацца. Як правільна? Здаецца мне, што Брэнсон. Брэнсон. Дзякуй. Яшчэ адкуль нас глядзяць і ўжо будзем пачынаць. Зомбкі, Беласток, Брай, Кельца, Кракаў, Варшава, Познань, Лодзь, Урсус, Вітанкі з Валаміна, Варшава, Кракаў, Київ і Макотов. Окей. Мы пакрысе будзем пачынаць, бо сабралося ўжо, зараз аднаўлю лічбы, 168 гледачоў. Мы ўжо ў першыя 10 хвілін, падаецца, паб'ем рэкорд мінулага эфіру. Окей. Што мы сёння абмяркоўваем? Дарэчы, пачатак будзе нечаканы. Мужчына укусіў чальца выбарчай камісіі. Упершыню за прэзідэнта Польшчы прагаласавалі на Мадейры. І віцэ-міністр справядлівасці, які парушыў цішу выборчу. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы. З вамі зноў Максім і Кірыл, і мы пачынаем. І пасля пачатку абмеркавання кароткі рэкламны блок, як і заўсёды, бо мы працуем за вашу падтрымку і за падтрымку нашых рэкламадаўцаў. І першы наш ужо рэгулярны партнёр — гэта школа польскай мовы «Польскі на так», дарэчы, у якой я сам вучуся. Я толькі нядаўна скончыў курс B1 і ўжо пайшоў на B2, таму вельмі раю. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так» ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». І да другога рэкламнага партнёра нашай трансляцыі. Гэта зноў ужо нашы шматтыднёвыя, шматмесячныя сябры аўташкола «Дэніс Драйв», у якой можна як вывучыцца на правы, уласна, так і проста палепшыць свае скілы за стырном, калі вы хочаце узгадаць, успомніць, як увогуле вадзіць машыну. Аўташкола для сваіх у Польшчы «Дэніс Драйв». Офісы ў 3 гарадах – Варшава, Вроцлаў, Труйместа. Навучанне на зразумелай для вас мове. Высокі ўзровень сэрвісу, індывідуальны падыход да кожнага курсанта. Окей. Дзякуй яшчэ раз нашым рэкламадаўцам. Дзякуй, што вы нас глядзіце. Дарэчы, абнаўлю зараз лічбы: 196 чалавек. Нас уже глядзіць і пераходзім да навіну. Сёння першы дзень галасавання. Ну, першы дзень першага тура, першы і асноўны дзень галасавання. Што адбывалася? Ужо 20:09, 50 минут да сканчэння, собственно, да закрыцця выбарчых участкаў. Што, Кірыл, табе запомнілася? Ну, па-першае, сёння, як я ўжо сказаў, адбываецца сапраўднае свята дэмакратыі, і першае, на што я буду глядзець і за чым я стараюся сачыць увесь дзень, гэта дадзеныя аб'яўцы. Бо тыя, хто жывуць ужо крыху ў Польшчы, ці чыталі мяне ў Твітары, ці глядзяць наш падкаст, думаю, што ведаюць, што ў 2023 годзе падчас выбараў у Сейм быў пабіты абсалютны рэкорд па яўцы. І яўка ў той момант склала амаль што 75%. Калі гаворка пра прэзідэнцкія выбары, то ў першым туры рэкордная яўка была у 1990 годзе. Тады на выбарчыя участкі прыйшло 64,7% палякаў. І дагэтуль гэты рэкорд не пабіты. І вось тут, дарэчы, хачу пазначыць, што ў мінулым эфіры я, на жаль, памыліўся, бо
у нас было мало часу. Бывае. Я там недзе гаварыўся так, што у 20-м годзе ў першым туры прыйшло менш за 50%. Не, прыйшло таксама 64 з кавалачкам адсоткаў, але тады рэкорд пабіты не быў. Сёння увесь дзень прыходзілі абсалютна розныя дадзеныя па яўцы ў розных рэгіёнах Польшчы. Ну, па-першае, вельмі моцна паўплывала надвор'е. Бо з раніцы я бачыў, што людзі, якія жывуць, напрыклад, у Познані, ва Ўрославе, казалі, што надвор'е было проста вельмі дрэннае, вось, і проста ніхто не хацеў нідзе выйсці. Недзе пасля абеду пачалі з'яўляцца дадзеныя, што вельмі моцна рушылі на выбарчыя участкі, менавіта жыхары заходніх рэгіёнаў Польшчы. Ну, карацей, ёсць шанец, так паказваюць матэматычныя мадэлі, што, магчыма, можа быць нават пабіты рэкорд. То бок мабілізацыя электаратаў, усіх электаратаў, дарэчы, яна вельмі вялікая, што ўказвае на вельмі моцную палярызацыю польскага грамадства. Бо яшчэ на 12 гадзінаў вынікі былі горшыя за 2020 год, але вышэйшыя і нават за парламенцкія выбары 23-го года, мне падаецца. Ад 12 гадзіне, так, ад 12 гадзіне вынікі былі горшыя у параўнанні з 20-м годам і 23-м. Але калі прыйшлі дадзеныя о 17 гадзіне, вось, то мы пабачылі, што яўка ўжо вышэйшая, чым гэта было ў 20-м годзе, але крыху ніжэйшая, чым у 23-м. Вось я, дарэчы, не разлічваю, што мы недзе найбліжэйшым часам пабачым такую высокую рэкордную яўку, якая была ў 23-м годзе. Калі гэта адбудзецца, напрыклад, у другім туры, то па шчырасці не толькі я, але і усе, здаецца, палітычныя каментатары, сацыёлагі, ды ўвогуле ўсе ў Польшчы будуць вельмі моцна здзіўленыя. Вось я прямо зараз гляджу на вынікі параўнання фрэквенцыі на 17:00. У параўнанні з мінулымі выбарамі, вось на 17:00 яўка складае 57%. Гэта вышэй, чым, дарэчы, гэта не вышэй, чым у 20-м годзе, пакуль што. Чакай. Вось, не, прабачце, я памыліўся. Гэта вышэй на 3%, чым у 20-м годзе ў першым туры. Так ёсць. Гэта на 1,5 прыкладна адсоткі ніжэй, чым другі тур, 20-й год прэзідэнцкія выбары, і гэта амаль на 5% ніжэй, чым у парламенцкіх выбарах. У 23-м годзе. У 23-м годзе, так. Але там была рэкордная яўка. Ну, але пакуль што выглядае так, што сапраўды у другім туры можа нешта змяніцца. Дарэчы, нас глядзець ужо 250 чалавек. Вау! Гэта просто невероятно. Дзякую вам вялікі і witamy serdecznie też wszystkich naszych polskojęzycznych widzów. Zapraszamy do obejrzenia. Mamy nadzieję, że przynajmniej w części to będzie zrozumiałe dla was. Окей. Давай далей пра нейкія цікавыя навіны. Ну, давай так, просто пра навіны, якія нас уразілі. Бо я пачаў яшчэ з раніцы за нечым назіраць. Што мяне ўразіла, першае, гэта тое, што у шмат якіх краінах галасуюць палякі. Не тое, каб я быў здзіўлены, што палякаў шмат за мяжой. Я веду такое пра беларусаў і беларусак, але не пра поляка-паляку. І мяне ўразіла, што мне падаецца, што ў Нарвегіі участак адчыняўся ў 7 раніцы, а чарга стаяла ўжо о 6. Іншы цікавы факт, што галасавалі полькі і палякі нават на Мадейры. Упершыню створана участак. Упершыню участак. Блин, на Мадейры. Там, здаецца, 700 чалавек запісалася, гэта шмат. Пасярод Атлантычнага акеана Ріля запісала 770 чалавек, а на момент вось падліку, гэта яшчэ не фінальна, 600 чалавек ужо прагаласавала. То бок яны не проста падаліся, яны даволі ранак пайшлі. Ну, блин, востраў. Не, ну, звычайна ўсё выглядае так за мяжой, што трэба запісацца. Так, трэба запісацца. Я сам аднойчы ўжо галасаваў за мяжой. Гэта было ў мінулым годзе падчас еўрапейскіх выбараў. Я галасаваў у Англіі, так, і трэба было запісацца. Вось. І звычайна, калі запісваешся, то гэта азначае, што ты рэальна хочаш прыйсці, вось, і гэтыя людзі рэальна прыходзяць пасля галасаваць. Дарэчы, вось распавядзі. Бо я пабачыў яшчэ раніцай твіт, таксама датычаны выбараў і вось нейкіх яўкі, ну, у нейкім сэнсе яўкі. Палітычка ад правай справядлівасці, падаецца, пісала, што яна ўжо пабачыла нейкі там быццам бы, ну, не ведаю, нешта падобнае на фальсіфікацыю, што ў Лодзі дапісалі нейкую колькасць людзей
Я гэта бачыў. Да, што якія будуць галасаваць, быццам бы гэта падстаўныя людзі. Але ёй хутка ў каментарах напісалі, што гэта людзі, якія дапісаліся, што яны хочуць прагаласаваць у Лодзі, бо яны тут працуюць ці вучацца. І што я хочу спытаць? Не тое, што не тое? А што? Не, гаворка не пра гэта. Сябры, ёсць такая рэч, якая называецца засвядчэнне. Вось, калі ты ведаеш, што ў дзень выбараў ты не будзеш знаходзіцца дома, то ты можаш узяць у сваёй гміне засвядчэнне. То бок гэта такі паперак, які дазваляе табе прагаласаваць у кожным выбарчым участку вось па ўсёй Польшчы. То бок калі напрыканцы вось гэтага спісу выбаршчыкаў, якія тут зарэгістраваныя ўвесь час, вось дапісваюць вось гэтыя пункты, гэта ніякія не фальсіфікацыі ды ўбросы, гэта проста людзі, якія ў дадзены момант там ці па працы, ці турыстычна заходзяцца ў гэтае месца і вось прыйшлі менавіта прагаласаваць у гэты момант. І ўвогуле такія рэчы сапраўды дзіўна чуць ад палітыкаў, бо нават не тое, каб дзіўна, бо гэта дакладна было намерана. Вось я не веру ў тое, што тут гэта выпадкова і проста палітычка проста не ведала. Яна ўсё дакладна ведала, і гэта вось адзін з элементаў барацьбы аднаго боку з другім. Дарэчы, White Eagle піша, што ў ЗША палякі і полькі галасавалі учора, а не сёння, праз розніцу ў часовых паясах. Яшчэ Вольга Літвінчук, прабачце, калі памыліўся, піша, што є знакомы паляк з Мадэры, запытае, ці галасаваў. Вольга, напішыце, калі даведаецеся падчас трансляцыі. Вось. Яшчэ пытаюцца, што там кажуць на базарку, і зараз я спытаю, ці будзем мы пра гэта казаць. Я не ўпэўнены па шчырасці. Канстантын піша, што на Тэнерыфе толпа палякаў таксама галасуе. Вось, і Андрэй Дашкевіч падтрымаў нас донатам. Дзякую вам вялікія. Дарэчы, можна ўзяць прыклад з Андрэя і таксама нас падтрымаць. Нам будзе вельмі прыемна. Маё пытанне. Ці гэта такая простая працэдура сказаць, што ты хочаш галасаваць на Мадэры, умоўна кажучы. Табе не трэба, не ведаю, карта пабыту з Мадэры, ты можаш проста прыйсці і напісаць. Гэта ўсё ўвогуле робіцца праз інтэрнэт. Вось я адзін раз, як я казаў, зарэгістраваўся на выбары у мінулым годзе, каб прагаласаваць за мяжой. Працэдура была максімальна простая. Вось, я па шчырасці ўжо нават не памятаю, якім чынам мне трэба было пацвердзіць. Здаецца, што ЭПУАП, вось, але я не ўпэўнены ўжо, шчыра кажучы. Але гэта было ў некалькі клікаў зроблена. Вось, і я галасаваў у горадзе Данстабл пад Лондонам. Вось, і калі я прыйшоў на ўчастак, фактычна маё прозвішча было ў спісе. Вось, канечне, члены выбарчай камісіі былі крыху здзіўленыя, калі я даў ім свой довад асабісты, і яны пабачылі імя і прозвішча, і што я паляк. Але окей, паляк у сэнсе грамадзянства. Окей. Ці былі нейкія навіны, здарэнні, якія цябе ўразілі? Па шчырасці, сёння нейкіх такіх канкрэтных здарэнняў не было. Вось быў адзін выпадак, калі было злачынства здзейсненае на выбарчым участку. Гэта, прабачце, мы сёння працуем у абсалютна стыхійным рэжыме, так, таму трэба падглядаць. Гэта было у Бельску-Бяла, так, агрэсіўны мужчына уварваўся ў выбарчую камісію і укусіў у левую руку члена выбарчай камісіі. Вось, гэта вось быў такі адзін з, скажем так, адначасова і забаўных, і дзіўных, і у чымсьці нават страшных выпадкаў. Так. А давай паспробуем разабраць гэты выпадак. Як ты думаеш? Я не псіхіатр. Чаму менавіта левая рука? Ці быў ён прыхільнікам правых кандыдатаў? Ціша выборча. Не абмяркоўваем правых ці левых кандыдатаў. Памятаем, што яшчэ 40 хвілін трывае выбарчая цішыня. Вось, і ўсё, што можа быць успрынята як агітацыя, будзе ў нас апускацца пакуль што. Проста цікаўлюся. Вось, паглядзім. Па шчырасці я не бачыў нейкага вытлумачэння, чаму гэта здарылася, што хацеў зрабіць гэты мужчына. Вось, такія выпадкі, дарэчы, здараюцца, гэта нармальна. 30 мільёнаў чалавек, там амаль што маюць права голасу, 28 з кавалачкам. Так? Вось нам у каментары пішуць, што пакусаў таму, што галодны быў, бо няма буфету. Так, вось, дарэчы, сябры, я магу вам распавесці. Вось я сёння, канечне, хадзіў галасаваць, гэта было каля гадзіны 15. Што цікава, сёння я прыйшоў, і мне амаль што не давялося чакаць. Вось, я прыйшоў, проста з маршу, увайшоў у камісію, узяў карту да галасавання і пайшоў прагаласаваў. У 23-м годзе я чакаў гадзіну,
стоячы ў велізарнай чарзе. У 2020 годзе падчас першага тура выбараў, наколькі я памятаю, я чакаў там некалькі хвілін. Вось. Але чаму можа быць такая розніца? Ёсць вельмі легітнае, скажем так, тлумачэнне, бо падчас выбараў у Сейм мы атрымоўваем некалькі картак для галасавання. То бок там была вось проста велізарная, такая доўгая, вялікая карта для галасавання, дзе трэба было галасаваць за дэпутатаў. Акрамя таго, была яшчэ карта для галасавання па выбарах у Сенат. Вось яшчэ адначасова з гэтым праходзіў рэферэндум, у якім не ўсе бралі ўдзел, вось, бо ён быў зарганізаваны правам і справядлівасцю менавіта, каб падцягнуць яўку. Вось. Але праз тое, што вось, столькі розных паперкаў, уся працэдура трывае дольш і даўжэй. Так? І вось менавіта праз гэта таксама ствараліся вось гэтыя чэргі ў пэўным сэнсе. А сёння ўсё проста. Атрымоўваеш карту для галасавання, ось, ідзеш за такую шырмачку, вось, крыжык у адпаведным месцы, укідваеш у урну і на гэтым усё выходзіш. Дарэчы, даволі рана здарыўся яшчэ і трагічны выпадак. Так, быў адзін выпадак, бо вельмі сталого ўзросту жанчына, прабачце, 97 гадоў, у ёй здарыўся інфаркт, ось менавіта падчас галасавання. І, на жаль, гэта скончылася трагічна, уратаваць яе не атрымалася, яна проста памерла прама у выбарчай камісіі. Дарэчы, нам у каментарах пішуць, што такіх выпадкаў было 2, але я па шчырасці не бачыў навінах пра другі, таксама не бачу. Толькі пра першы. Магчыма, нешта было, ведаеце, сёння сапраўды мы працуем сёння, як вы бачыце, у абсолютна стыхійным рэжыме, так, звычайна у нас ёсць нейкі такі абсолютна плотненькі, скажем так, сцэнар, згодна з якім мы працуем. Сёння такі ідзе шквал інфармацыі, мы стараемся займацца такім чэрі-пікінгам, так, вось, выбіраем найлепшае з таго, што ёсць. Вось, і уся наша рэдакцыя гэта вось мы два. Вось, ну і далучаемся, конечно ж, да спачуваннем. У каментары пішуць сям'я пані, якая памерла. Гэта, дарэчы, вось, гэта сапраўды трагічны выпадак, але вось для мяне тое, што жанчына ў 97 гадоў пайшла галасаваць, гэта, ну вось, таксама пра нейкае вось дэмакратыю і вось вялікую каштоўнасць гэтай дэмакратыі. Просто пра грамадзянскую пазіцыю. Грамадзянскую пазіцыю, вось, гэта... Дарэчы, што цікава, бо асобы такога ўзросту могуць галасаваць корэспандэнцыйна. Ось, гэта такая цікавостка, так, бо гэта такое галасаванне ў Польшчы ёсць, яно даступнае для людзей, вось, якія з прычын звязаных са здароўем, напрыклад, так, ці нейкай інваліднасцю не могуць прыйсці уласнаручна, так, самастойна на выбарчыя ўчасткі. Ось, чаму гэтая жанчына не скарысталася, ну, невядома. Дарэчы, вось нам пішуць у каментарах, што сёння ў Варшаве каля 15 ў дзяльніцы Вохі была чарга хвілін на 25. Вось бачыце, якісь розніцы, так, я жыву на поўначы Варшавы, вось у мяне было, менавіта на маім выбарчым участку было б даволі пуста, але мне цяжка нешта сцвярджаць, магчыма, вось менавіта, там, скажем так, я прыйшоў такі момант, калі ўсе пайшлі абедаць, так, вось. Але людзей было даволі шмат, усе проста хутка уваходзілі, выходзілі, вось так. Не было нейкага натоўпу. Дарэчы, нас глядзіць уже 314 чалавек. Вау, вось. Круто. Дзякуй кожнай і кожнаму. І зараз я прачытаю пытанне, і мы перайдзем да тэмы цішы выборчай. Бо пытанне гучыць так. Як галасавалі кандыдаты? Што казалі і што цікавага? Мы якраз праз цішу выборчую яшчэ 36 хвілін не можам пра гэта казаць. Вось, але давай якраз абмяркуем цішу выборчу. Але вось, дарэчы, Анджэй Дуда, здаецца, яшчэ не галасаваў. Прынамсі, я не бачу. Я бачу фота. Яны з жонкай. Мне падаецца, што яшчэ ў першай палове дня нават была. Так, бо я вось, мне неяк не траплялася на вочы. Я бачу розных палітыкаў, але... І Туск з жонкай, і Бед з мужам, Галоўня з жонкай. Ну, карацей, усе, хто мог, усе прагаласавалі. Што я хацеў сказаць? Давай пра цішу выборчу, што яе сапраўды парушаюць, і што мяне асабіста здзівіла, яе парушаюць людзі, ну, якія быццам бы дасведчаныя палітыкі. Ну, насамрэч, так, здаецца мне, што сярод палітыкаў рэдка гэта будзе чымсьці намераным, так, часам гэта проста праз нейкі выпадак, напрыклад,
ці не праверылі тое, што пішуць, не абдумаўшы, апублікавалі. Але агулам я бачыў, што паліцыя пацвердзіла, гэта было, здаецца, 3 гадзіны таму, 200 выпадкаў парушэнняў, больш за 200 выпадкаў парушэнняў рэжыму выбарчай цішыні. Ну, дарэчы, мы бачылі каментар, і я таксама гляджу, і я шматкроць казаў, вельмі паважаю прафесара Дудка. Ён кажа, што рэжым выбарчай цішыні гэта ўвогуле нейкае сярэднявечча. Ну, па шчырасці, так яно крыху ўжо і ёсць. Бо той жа самы базарак паказвае, што гэта ўсё нейкая фікцыя насамрэч. І калі нехта карыстаецца твіттерам, то на гэтую выбарчую цішыню глядзіць з вялікай усмешкай. Дарэчы, Джек Блэк нам задонаціў таксама ў падтрымку нашого падкасту. Дзякуем вялікі. Дзякуем. Пытаюцца зноў, ці ёсць у Польшчы буфеты з абніжанымі коштамі. Так. Я не адказаў, калі распавядаў пра свой паход на выбарчую камісію, на выбарчы участак. Не, сябры, ніякага буфету няма, ніякіх танцаў, гуртоў самадзейнасці таксама няма. Дарэчы, і паліцыі няма. Усё чынна, шляхетна, спакойна. Усё нармальна. І без гэтага. Зараз пяройдзем да пытання, хто парушыў ўсё ж такі цішу выборчу. Ці былі выпадкі ў гісторыі высокіх штрафаў за парушэнне цішы выбарчай? Ну, гэта трэба чэкнуць па шчырасці. Трэба праверыць. Дакладна былі, сябры, бо мы распавядалі вам, што нават да 1 мільёна злотых. Але адзінае што? 1 мільён злотых гэта ў выпадку, калі будуць апублікаваныя менавіта даследаванні. Калі нехта напіша, што там галасуйце за кагосьці там, то гэта скончваецца звычайна грывнай. Гэта так у польскім карным кодексе называецца штраф. І ён будзе значна ніжэйшы, ніхто не будзе звычайнаму кавальскаму, які зарабляе 5000 на рукі, даваць 1 мільён злотых штрафу. Гэта не тая краіна, дзе людзей настолькі знішчваюць. Таму так. Окей, але што мяне ўразіла, што цішу выборчу парушылі 2 дэпутата кааліцыі абыватэльскай. Павінна атрымаць па 5-й кропцы дакладна, бо, прабачце, але несур'ёзна. Альбо вы давайце ў такім выпадку зменіце заканадаўства і проста гэтай выбарчай цішыні не будзе, і мы больш не будзем усе прытварацца, што мы нічога не ведаем пра тое, колькі там злотых за кілаграм за тую ці іншую гароднінку даюць на базарку. І што мяне найбольш здзівіла, што цішу выборчу парушыў Аркадзіуш Шмырха, цэлы віцэ-міністр справядлівасці. Это той, у якога дом пад Варшавай, які не быў упісаны. Дом пад Варшавай. Так. У чым проста там была справа, што ён сказаў, што ён быццам бы запосціў яшчэ перад цішай выборчай, але там нейкая магія произошла і апублікавалася пазней. Ну, канешне, гэта заўсёды маджык. Але ён адразу попрасіў прабачэння, І была яшчэ гісторыя, я не памятаю, як зваць дакладна другога дэпутата, але ён быццам бы, у яго там быў нейкі аўтапост праз Фейсбук, Інстаграм, і ў Фейсбук апублікавалася 16-го, таксама нешта там зламалася, і ўжо 17-го апублікавалася цішу выборчу. Заўсёды вінаватыя нейкія сілы. Ці СММшчык, якога ўжо звольнілі перад гэтым. З 1 мільёнам злотых штрафу ў спіну, так? Да. Окей. Давай распавядзем пра базарак, але я думаю, што хутчэй проста нейкія цікавосткі, бо не ведаю, ці не дадуць нам штраф у плечы за тое, што мы тут нешта скажам. Сур'ёзна, сябры, так. Разумееце, што мы таксама людзі не глупыя, нейкіх дадзеных пра базарак мы не будзем даваць. Проста распавяду цікавосткі, што сёння на базарку адбываецца шторм, скажем так, дадзеныя ўвесь дзень змяняюцца. Былі першыя дадзеныя каля гадзіны 14, здаецца, пасля яшчэ 17, а пасля 17 пачалі публікаваць ужо проста кожная паўгадзіна актуалізацыя і, скажем так, натаванні розных прадуктаў на біржы прадуктовай увесь час змяняюцца. Мы не будзем казаць, хто дзе там і колькі каштуе. Чакаем яшчэ 30 хвілін, таму калі ласка, наберыцеся цярплівасці і пачакайце разам з намі. Дарэчы, у нас 2 новых доната. Вау.
Сіні Маус 25 злотых. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй вялікі. Класія Аласія 50 злотых. Вау, дзякуй вялікі. Дзякуй вам вялікі. Нам вельмі ўсё прыемна. Што я хацеў сказаць пра базаркі? Я не хачу, каб мы казалі пра нейкія лічбы, але іх вельмі дзіўна пішуць і не заўсёды магчыма зразумела, пра каго размова. І вось я хачу, каб мы параспавядалі гэтыя крыжоўкі. Без лічбаў. Без лічбаў і без суадносення з нейкім прозвішчам канкрэтным. Ого. Ну, лепш не. Окей. Вось у нас сёння такі шарады. У мяне няма мільёна злотых, калі што. А як мы скажам, хто такі смартфон, напрыклад? Я не буду казаць, хто такі смартфон. Те, хто глядзяць наш падкаст, дакладна самі здагадаюцца, хто такі смартфон, каму належаць баксёрскія пальчаткі, вось, і што такое цукеркі Рафаэла. А яшчэ вафлі Принцыпола. Вафлі Принцыпол, ну, карацей, там так, шмат чаго, вогнетушыцелі, дарэчы. Окей, ну ладно. Так. Але, скажем так, мы нічога не кажам, гэта проста нейкія абсолютна выпадковыя словы, вось якія мы побачылі ў інтэрнэце. Окей. Яны нічога не значаць. Зараз пераходзім да блока цікавостак. Гэта першыя выбары, падчас якіх будзе адразу 2 экзіт-пола. Так. Гэта будзе ўпершыню. Так, сябры, падчас выбараў заўсёды праводзяцца экзіт-полы. Традыцыйна ў Польшчы экзіт-поламі займаецца фірма Ipsos. Я шмат разоў казаў пра яе ў нашым падкасці як адну з тых фірм, якім, ну, сапраўды можна давяраць. Вось, нейкіх вельмі вялікіх факапаў за імі не значыцца. Вось, быў толькі адзін, памятаю, выпадак, але гэта, хутчэй, не іхняя памылка, а проста праз тое, што ёсць статыстычная пагрэшнасць. Так? Некалі, памятаю, партыя Януша Корвіна-Мікке па выніках экзіт-пола павінна была патрапіць у Сейм, а пасля падліку галасоў высветлілася, што яны атрымалі 4,76, калі я добра памятаю. Крыху не хапіла. Сотых, то бок, ну, зусім крышачку не дасягнулі. Вось, абсалютна. І я памятаю, вось, выбарчы вечар падчас тых выбараў, гэта быў, здаецца, калі не памыляюся, 15-й год, але магу тут памыляцца зараз. Я вельмі добра памятаю, як на самым пачатку выбарчага вечару пасля аб'яўлення экзіт-полаў яны там усе весяліліся, паказвалі штаб, там просто была эйфарыя. Вось, і пасля у цяга ночы прыходзілі даны late poll, пасля late poll, і вось і яны просто назіралі у жывым эфіры, у прамым, як іхні слупік зменшваецца пад парог 5%, і гэта была такая печалька крыху. Вось. Пару каментароў. Владыслав, дзякую вам за донат. І пытанне, і мы на яго адкажам адразу, ці маце помысл зробіць спатканне офлайн przed drugim turem? Tak. Witam serdecznie. Oczywiście mamy taki pomysł. Spotkanie offline będzie w Warszawie. Mamy Пакуль што не, мы зробім анонс пазней. Jeszcze nie mamy dokładnej daty, natomiast jak tylko się umówimy już ostatecznie i wszystko będzie dopięte, tak, to wtedy oczywiście damy anonsy na naszych mediach. Minuta польскай мовы скончылася. У нас уже 360 гледачоў і глядачак. Дарэчы, мушу сказаць, вось я не дагаварыў пра другі экзіт-пол. Так, у гэтым годзе будзе яшчэ і другі экзіт-пол, які робіць тэлеканал «Рэпубліка». Яны пра гэта абвесцілі падчас першых дэбатаў у тэлеканале «Рэпубліка». І яны, акрамя таго, што будуць мець свой власны экзіт-пол, гэта будзе нейкі унікальны просто экзіт-пол, дзе будуць адразу рабіцца прагнозы згодна з нейкімі там матэматычнымі мадэлямі адносна другога туру выбару. То бок гэта будзе такая праекцыя. Вось, па шчырасці, шчыра, я не давяраю вось такім прагнозам за 2 тыдні да выбару, адразу пасля першага тура. Гэта шчыра, гэта можна просто адразу пакласці на паліцу і просто глядзець з усмешкай, бо цягам гэтых 2 тыдняў здарыцца просто такая неверагодная колькасць усяго, розных сітуацый, розных скандалаў яшчэ, так? Вось, што вы самі паглядзіце, наколькі гарачымі гэтыя тыдні будуць. Вось, мы, канечне, увесь час будзем заставацца з вамі, таму вы ведаеце, дзе шукаць найлепшую інфармацыю пра прэзідэнцкія выбары ў Польшчы.
Вельмі кароткія пытанні, перайдзем да наступных фактаў. Пытаюць, ці вядома ўжо результаты выбараў, ці вядомыя нейкія экзіт-полы. Яшчэ не. 25 хвілін. 25 хвілін літаральна засталося. І вясёлы каментар, што трэба заданаціць лімон злотых, і тады Кірыл распавядзе ўсё. Таму, калі ласка, працягвайце данаціць. Так, сябры, вы ведаеце, дзе танці. Ну, увогуле, хацеў бы сказаць, так што мы, канечне, неверагодна ўдзячныя ўсім, хто сёння з намі. Не забывайце, калі ласка, падтрымліваць нас, бо вось гэта ўсё, каб было ўсё прыгожая студыя, прыгожыя мы. Гэта ўсё дзякуючы вам і нашым партнёрам. І для нас вельмі важная зароўна падтрымка і вас, як і нашых рэкламадаўцаў. Таму кожны, хто нас падтрымлівае, проста малайчынка, зайчык і коцік. Да. Дарэчы, хацеў бы распавесці, што гэта даволі унікальная штука, што на беларускай мове ёсць выбарчы вечар пра выбары ў Польшчы. Ну, гэта здаецца ўпершыню. Я па штосьці нават не бачыў на іншых мовах. Вось. Калі нехта мае там нейкі іншы прыклад, то, калі ласка, можаце падзяліцца інфармацыяй. Вось. Але гэта ўпершыню. Так, вось. І я з пазіцыі польскага грамадзяніна лічу, што я маю абсалютнае права каментаваць выбары ў маёй краіне. Вось. Таму так. Вы сёння з'яўляецеся удзельнікамі унікальнага выдажэння, мерапрыемства. Згодна. Окей, давай крыху, пакуль мы чакаем вынікі экзіт-полаў, распавядзем цікавыя факты пра прэзідэнцкія выбары. Нехта, хто нас глядзіць рэгулярна, нешта ўжо ведае, нехта не ведае. Вось мы з табой заўсёды казалі, што прэзідэнт не мае такой вялікай улады ў Польшчы. Не мае. У яго хутчэй яна такая негатыўная, як ты казаў. Негатыўная, так. Але чаму выбары ўсё ж такі такія папулярныя? Яны ўсё ж такі самыя папулярныя, чым парламенцкія. Звычайна так. Вось 23 год выбіўся з гэтай парадыгмы. Так? Упершыню настолькі выстреліла яўка падчас парламенцкіх выбараў. Звычайна прэзідэнцкія нашмат больш папулярныя. Чаму так? Па-першае, я казаў, што заўсёды, што выбары гэта як Тіндер, так? Вось. І менавіта падчас прэзідэнцкіх выбараў проста ўсё нашмат прасцей. Менш кандыдатаў, менш твараў, менш увогуле гэтага шуму інфармацыйнага, так? Бо чытаць праграмы партыі і гэтак далей гэта значна больш складана, чым прэзідэнцкія праграмы, якія больш кароткія звычайна, так? І перадусім гэта проста паядынак. Вось паядынак гэта па-першае, а па-другое тое, што другі тур выбараў звычайна пераўтвараецца ў рэферэндум. Скажем так, рэферэндум, канешне ж, у двукосці, так, дзе увесь народ вырушае на выбарчай камісіі і альбо дае пінок аднаму боку, альбо іншаму боку. Вось так гэта звычайна выглядае. Таму, напрыклад, прафесар Антоні Дудак называе паслядоўна заўсёды гэтыя выбары прэзідэнцкімі ігрышчамі. Ігжыска, папросту. Окей. Таксама, мне падаецца, за што можна пазмагацца на выбарах прэзідэнта Польшчы, калі не за суперуладу, гэта унікальная магчымасць жыць у прэзідэнцкім палацы. Рілі, там же ты не можаш жыць, калі ты не прэзідэнт Польшчы. Не можаш. Распавядзі, што гэта за будынак і ўвогуле ці абавязкова там жыць? Жыць, насамрэч, не абавязкова. У прэзідэнта ёсць і іншыя рэзідэнцыі, так, перадусім у Варшаве ёсць Бельведэр, дзе жыў Браніслаў Камараўскі, дзе жыў таксама Лех Валенса. Перад тым, як у 94 годзе ён пераехаў канчаткова ў прэзідэнцкі палац, бо там, здаецца, была рэстаўрацыя, рамонт і так далей. У камуністычныя часы там знаходзілася сядзіба Рады панства. Гэта, скажем так, нешта накшталт палітбюро. Так можна параўнаць, калі гаворка з гісторыяй нашай краіны. Гэта называецца палац намеснікоўскі, так? Калі знаходзіцца на кракаўскім прадмесці, я думаю, што кожны жыхар Варшаве прынамсі раз яго бачыў. Акрамя таго, канешне ж, у прэзідэнта ёсць і іншыя рэзідэнцыі. Варта выдзеліць сярод іх прэзідэнцкі комплекс на Хельскім паўвостраве, гэта Юрата. Пра гэтае месца ходзяць чуткі. Там амаль, наколькі я ведаю, амаль няма ані відэа, ані фота. Гэта агароджаны комплекс.
на самым беразе мора. Кажуць, што ён неверагодна люксавы. Вось, абсталяваннем займалася Йоланта Кваснеўская. Вось, жанчына стылёвая, вось, таму можна толькі здагадвацца, як там усё файна і крута. Вось, кажуць, што прэзідэнт Анджэй Дуда, акрамя таго, што ён проста вялікі, велізарны аматар лыжаў і сноўборда, ён яшчэ неверагодна любіць водны матацыкл. Ось, і ён там сабе гойцае па хвалях Балтыйскага мора, калі там адпачывае. Я чытаў кнігу «Дудусь» журналіста Яцка Гонтка з Онета. І там распавядалася пра тое, што Дуда любіць лыжы, і гэта стварае праблемы для яго аховы і ўвогуле людзей, якія займаюцца яго арганізацыяй нейкіх мерапрыемстваў. Конечно, стварае. Бо там ты не можаш... Лыжы — гэта ўсё папулярныя курорты. І ты не можаш просто так паехаць, каб цябе не пабачылі. А Дуда, як кажуць, вельмі любіць лыжы. Так, і, дарэчы, вось тут крыху цябе перарву. Так, у Польшчы ўсё ж такі не тая крыху палітычная сістэма, да якой мы ўсе прывыкшыя. Вось, ніхто не зачыняе курортных комплексаў. Вось, то бок там натоўпы звычайных людзей, тысячы з дзяцьмі, бабулямі, дзядулямі, іншаземцы і так далей. І сярод іх ось на лыжах у чырвоным камбінезоне ездзіць прэзідэнт дзяржавы. Так. Ось, з вялікай усмешкай і задаволены неверагодна, бо ён гэта проста неверагодна любіць. Ну і, дарэчы, вяртаючыся да кніжкі, у чым праблема ўвогуле? Ну, любіць прэзідэнт катацца на лыжах і любіць, але ён так часта хацеў ездзіць, што яго камандзе падавалася, што гэта ўжо проста непрыстойна, што прэзідэнт не займаецца сваімі нейкімі прэзідэнцкімі справамі, а выязджае на лыжы. Ну, здараліся такія выпадкі, калі прэзідэнт, калі, скажем так, можна было паўдзельнічаць у нейкім мерапрыемстве, прэзідэнт Дуда, скажем так, хлопаў дзвярыма, вось, і ехаў катацца на лыжах. Вось, і гэта... І там яшчэ распавядалася, што вось гэта рэзідэнцыя, пра якую ты казаў, на моры. У Юраце, так. Да, што яна вельмі добра агароджаная, і там так. Безлюднае месца амаль, так. То бок яго значна прасцей зрабіць так, каб там не было нікога ўвогуле. І вось то, пра што ты кажаш, што там няма ні фота, ні відэа, сапраўды, там вельмі складана падабрацца проста. Там забарона ўсіх дронаў, усяго, там проста ўсё глушаць і не падбярэшся. Вось, прыватнасць главы дзяржавы ў гэтым выпадку асабліва бароняць, так, ось, асабліва за гэтым сочыць, бо, ну, прабачце, але я думаю, што прэзідэнт таксама не хацеў бы, каб у нейкай жоўтай прасе з'явіліся здымкі, дзе ён з пузікам ляжыць на пляжы. Усе мы людзі, давайце так. Не, усе мы людзі, але, ну, таксама, я думаю, што ўсё ж такі прэзідэнт дзяржавы таксама мае права мець крыху часам прыватнасці разам са сваёй сям'ёй, таму я не бачу ў гэтым абсалютна нічога дрэннага. Ну, так. Ну, і гэта прасцей зрабіць юрта, так? Юрата. Дарэчы, я вельмі раю вам паехаць на Хельскі паўвостраў, бо гэта проста неверагодна прыгожае месца. Я быў у Юраце, бо там, акрамя прэзідэнцкага палаца, ёсць яшчэ і проста звычайны населены пункт. Так, вось. Абавязкова там паедзьце, варта, асабліва на ровары праехаць вось проста ўвесь Хельскі паўвостраў. Гэта вельмі крута. Польшча неверагодна прыгожая краіна. Окей. Нас запытвалі мінулым разам, ці на сустрэчу ў Лодзі. Так. Пра самыя брудныя выбары. Гэта было пытанне ад Максіма падчас паперадняга эфіру, які мы ладзілі 4 дні таму толькі. Боже, здавалася, што гэта ўжо было месяц. Вось, не, мне проста здавалася, што ўжо месяц прайшоў. Прыкольна, такое насычанае жыццё апошнім часам. Так, я там, дарэчы, адказаў, проста крыху яшчэ дабаўлю інфармацыю, што, ну, насамрэч, брудныя прыёмы падчас выбарчай кампаніі выкарыстоўваюцца ўвесь час. Падчас гэтай кампаніі таксама. Гэта і нейкія маніпуляцыі, і з аднаго і іншага боку, дарэчы. Ось. Гэта і нейкая проста адкрытая дэзінфармацыя, ось, якая асабліва цяпер, калі ёсць соцсеці, чаго не было там, скажем так, 20 гадоў таму, 25, то гэтага робіцца ўсё яшчэ больш. Ось. Але я падтрымліваю сваё меркаванне, што найбольш бруднай кампаніяй прэзідэнцкай, менавіта прэзідэнцкай, я лічу кампанію 2005 года. У той час у першым туры выбараў было 3 фаварытаў, 3 фаварыта, так?
гэта быў Лех Качынскі, гэта быў Дональд Туск і гэта быў Владзімір Чимошевич. Владзімір Чимошевич быў у свой час, там, праз нейкі момант ён быў прэм'ер-міністрам Польшчы, вось, і гэта чалавек, які мае дакладна карані недзе нейкія там крыху, скажем так, за бугем, вось. Крыху беларускія, карацей. Так, ну, прозвішча Чимошевич, мне здаецца, нікога не дзівіць, так, і гучыць вельмі па літвінску, так. Вось, ну, карацей, яны атрымаліся у даследаваннях перад першым турам выбараў прыкладна на адным узроўні. Там 20%, калі я добра памятаю, з кавалачкам. Вось. І, то бок, у межах статыстычнай пагрэшнасці. Ён таксама лічыўся моцным гульцом на гэтых выбарах. І пачалася афера, якая была звязаная з ягоным освячэннем маёнтковым, так, то бок з дэкларацыяй аб маёмасці. Ну, то гэта вось прыкладна тое самае, што сустрэла аднаго з кандыдатаў падчас гэтых выбараў, так. І справа была звязаная з нейкімі акцыямі ПКН «Орлен». Гэта, ну, як, я думаю, многія з вас ведаюць, найбуйнейшая спілка скарбу панства, то бок дзяржпрадпрыемства, якое займаецца нафтай, ропай і бензінам і так далей. Пачкаматы, дарэчы, у іх ёсць даволі калечныя арленаўскія, імі лепш не карыстацца. Так, антырэклама. За гэта мне праплаціў інпост. Ось, але, карацей, там была асістэнтка Чимошевіча, Яруцка. Яна на паседжанні камісіі у Сейме, гэтая справа трапіла на камісію ў Сейм, распавяла, што нібыта ён сам казаў ёй змяніць там вось гэтую сваю дэкларацыю аб маёмасці і нават прадставіла дакумент, які меў быць упаважненнем, так, то бок, як это казаць? Пацверджаннем? Не пацверджаннем, калі ты даеш права камусьці вырашаць за сябе. Як гэта па-беларуску? Ну, гэта даверенасць. Даверенасць, вось. Так. Гэтую даверенасць пачаліся атакі, вялікія медыйны шум вакол Чимошевіча, і ў выніку ўсё прывяло да таго, што ён зняўся з выбараў, і замест 13 кандыдатаў сталася 12. І, што цікава, вельмі хутка высветлілася, што гэтая вось даверенасць, яна была падробленая. Вось. І што гэтая спадарня сказала на паседжанні камісіі неправду. І, здаецца, у 2010, калі добра памятаю, годзе яна атрымала правамоцны прысуд. Вось, 1,5 гады пазбаўлення волі в завясах, то бок, в завішэнню. Так, мне таксама не хапае. Мне часам нейкія рэчы просто прасцей распавядаць па-польску. Прабачце. Окей, што там яшчэ было бруднага? Ну, карацей, як вы бачыце, так, то бок, вельмі нечысты прыём, які прывёў да таго, што адзін з фаварытаў зняўся з выбараў. Ну, таксама падчас тых жа самых выбараў заўсёды будуць памятаць пра дзядка з вермахту, гэта пра дзеда Дональда Туска, які нібыта добравольцам пайшоў у вермахт. Вось, высветлілася пасля... Гэта выплыла некалькі дзён перад выбарамі, перад другім турам. Вельмі хутка высветлілася, што, ну, фактычна ён быў у вермахце, але ён быў кашубам, вось, бо Дональд Туск ён кашуб, так, ён этнічна не паляк. А немцы лічылі кашубаў народам этнічна блізкім сабе, вось, і ставіліся да іх так нешта накшталт, ну, фольксдойча, так, вось, быў такі выраз. І яны проста сілай забіралі гэтых людзей у вермахт. Ён, здаецца, пасля туды ўцёк нават проста з вермахта, калі вермахт адступаў. Вось. І карацей, вось гэтыя два выпадкі вельмі моцна паўплывалі на вынік прэзідэнцкіх выбараў у 2005 годзе, таму я лічу іх найбольш бруднымі дагэтуль. Окей, ну цікава. Дарэчы, наколькі ты увогуле добра ставішся? Ну, я разумею, што добра не вельмі можна ставіцца, напэўна, да такіх вось тэхналогій, калі вось нешта такое выплываюць, ствараюць нейкія міфы. Зараз, дарэчы, гэта ж прасцей рабіць. Гэта значна прасцей у дадзены момант, бо ёсць ботафермы, так, ёсць інфлюэнсеры, якія вельмі ахвотна за грошыкі апублікуюць усё, што заўгодна. Вось, па шчырасці, ну, я ставлюся да гэтага дрэнна, так, бо я лічу, для мяне, перш за ўсё, лічыцца тое, што кандыдаты маюць у сваіх праграмах, вось, што яны кажуць, і гэта, ну, галоўнае, так. Але, на жаль,
такія тэхналогіі заўсёды былі і будуць. Вось гэтая кампанія чорнага піару, дарэчы, з аднаго і з другога боку яна была, ёсць і будзе. Гэтага немагчыма пазбавіцца, бо гэта адзін з элементаў таксама свабоды слова. Вось. Адзінае, што хацелася б, канечне, каб суды працавалі ў Польшчы крыху лепш, хаця падчас выбараў суды дзейнічаюць у так званым трыбе выборчым. То бок выбарчы рэжым вельмі хутка выносіць прысуды па справах, якія тычацца менавіта выбарчай кампаніі. Таму калі на нейкае выплывае нейкая дэзінфармацыя, ён можа хуценька падаць і цягам, там, скажам так, дня-двух атрымаць адказ з суду. Так? Адзінае, што у век тэхналогіі, як цяпер, цягам гэтага 1-2 дзён ужо ўплыў, які павінен быў адбыцца, ён ужо адбудзецца. Вось, то бок, усё так. Окей. Я нагадаю, што хутка, вельмі хутка, за 9 хвілін літаральна будуць ужо вынікі экзіт-полаў, мы пакуль іх чакаем. Я хачу, каб ты распавёў пра апошнюю цікавостку, якую мы загатовілі, што у выбарах удзельнічаў нават у другім туры паляк з ЗША. Так, сябры. Я думаю, што пра гэта мы распавядзем больш падрабязна распавядзем больш падрабязна яшчэ ў нейкім нашым выпуску, вось ужо пасля выбараў. Гэта былі проста неверагодна цікавыя выбары ў 90-м годзе, калі на выбары ішоў Лех Валенса, лідар салідарнасці, адзін з знакамітых палякаў і нацыянальных герояў Польшчы. І дзякуючы таму, што быў проста раздрай, скажем так, сярод ягоных канкурэнтаў, у другі тур выбараў патрапіў прадпрымальнік польскага паходжання з ЗША, якога завуць Стан Тымінскі. Вось. І гэта быў проста сапраўды неверагодны выпадак, бо чалавек, які ўзяўся амаль што з ніадкуль. Вось, no name, як кажуць цяпер. Вось. І ў другім туры выбараў ён атрымаў 25% галасоў. Канечне, у яго не было шансаў, скажем так, у спаборніцтве з Лехам Валенсай, але калі вам будзе цікава, то, калі ласка, там пазначайце ў каментарах ці пішыце пад нашым відэа. Вось. Мы зробім больш падрабязны агляд, бо тыя выбары былі сапраўды цікавыя. Вось. Окей, нас уже глядзіць 397 чалавек. Нічога сабе. Дзякуй кожнаму. Я ў шоку па шчырасці, сапраўды. Сябры, да выбраў, да экзіт-полаў засталося 8 хвілін. Вось, таму, калі у вас ёсць яшчэ магчымасць, хуценька перасылайце ўсім знаёмым, сябрам, закідвайце ў чацікі, запосціце спасылкі на наш прамы эфір паўсюль у соцсетках. Вось, разам чакаем вынікаў прэзідэнцкіх выбараў першага тура. Так, і нас таксама можна падтрымаць вось наўпрост праз YouTube, даслаць нам донат. Мы за гэта будзем вельмі ўдзячныя, бо мы ўсё гэта ствараем за, собственно, грошы вашай падтрымкі, нашых гледачоў, глядачак і нашых рэкламадаўцаў. І ўвогуле, тут ёсць пару хвілін, калі я хачу распачаць другую частку ўжо з чаканнем экзіт-полам, наш афіцыйна, так сказаць, я вырашыў панастальгіраваць. Вось яшчэ нядаўна падкаста не было, менш за год. Мы яго запусцілі ў канцы... Нават нашмат менш. Мы яго запусцілі напрыканцы жніўня. Напрыканцы жніўня. 9 месяцаў, прыкладна. Нават менш, чым 9 месяцаў. Вось. І ўжо Кірыл не хваліцца, але я пахвалюся за яго. Кірыл быў у канале Суспільна. Гэта вялікая украінская медыа. Вось, ён там каментаваў польскую палітыку, выбары у адным эфіры разам, не ў прямым эфіры, а ў адным сюжэце разам з паслом Украіны ў Польшчы. На мой погляд, гэта вялікае дасягненне. Так, сябры, некалькі дзён таму, я проста пра гэта не пісаў яшчэ, вось некалькі дзён таму са мной звязаліся журналісты Суспільныя. Так, я думаю, што шмат хто з вас чуў пра гэтае медыа, адно з сапраўды буйных украінскіх медыяў. Яны папрасілі мяне даць каментар пра бягучую выбарчую кампанію ў Польшчы. Вось мы з імі сустрэліся, вельмі міла паразмаўлялі. Вось, і сёння выйшаў вялікі рэпартаж, вось, дзе я так побач з іншымі людзьмі экспертна, скажем так, распавядаю, які палажняк па выбарах прэзідэнта. Эксперт падкаста зроблена ў Польшчы. Канечне, пакуль у мяне проста не было магчымасці ці немагчымасці, мне пакуль што забаронена яшчэ публікаваць гэта, бо гэта могло быць успрынята як
агітацыя. Вось, таму спасылку я апублікую вось недзе там пасля нашага эфіру адразу. Так, і Владислав зноў задонатім 20 злотых, напісаў, што трэба паставіць лайк, каб YouTube рэкамендаваў стрым. Ставце, калі ласка, лайкі. Дзякуй за падтрымку. І зараз я ўжо перайду, але апошняе міні-пытанне. Кірыл, да цябе. Ці можам мы распавесці, пра што будзе наш падкаст праз 2 тыдні? Калі скончыцца выбары? Не, конечно, сябры. Калі вы думаеце, што з другім турам выбараў у Польшчы палітыка скончыцца, то вы вельмі моцна памыляецеся. У мяне ўжо ёсць нейкія загатовачкі наконт таго, што мы будзем рабіць пасля выбараў. Перадусім, праз менш чым 3 месяцы сыходзіць прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда пасля 10 гадоў кіравання гэтай краінай. Вось таму у мяне ёсць план, ідэя, вось мы пакуль яшчэ гэта на стадыі абмяркоўвання робім, але ёсць ідэя цыклу перадачаў, такіх выпускаў, здаецца, верагодна, іх будзе 3. Вось гэта будзе вялікае развітванне народу з Анджэем Дудай. Вось мы будзем ацэньваць эпоху гэтага прэзідэнта, ацэньваць, што ён зрабіў добрага, што ён зрабіў дрэннага, што ён зрабіў смешнага, дарэчы, бо гэта вельмі мемны прэзідэнт. Мемны не азначае чагосьці дрэннага, вось, але дакладна гэты чалавек увойдзе ў гісторыю, бо ён быў актыўным прэзідэнтам. Таму чакайце анонсаў, мы будзем ўсё гэта рабіць. Таксама у нас ёсць яшчэ там розныя ідэі, вось. Таксама ёсць ідэя нейкай паездкі, паглядзім, што за гэта атрымаецца. Будзем працаваць, каб кантэнт быў максімальна палезным, карысным, прабачце, карысным і цікавым. Таму заставайцеся з намі. Так, польская палітыка не скончваецца. Не, дакладна не. А я нагадваю, што гэта падкаст пра польскую палітыку зроблена ў Польшчы. З вамі зноў Максім і Кірыл. І зараз мы даведаемся вынікі экзіт-полаў 3 хвіліны па першага тура выбараў у Польшчы, і далей будзем іх абмяркоўваць. І я таксама нагадаю, што мы робім гэты эфір з падтрымкамі нашых любімых рэкламадаўцаў. І першы наш рэкламадавец гэта школа польскай мовы «Польскі на так», у якой я вучуся і сам. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Таксама гэты эфір падтрымліваюць нашы сябры з аўташколы «Дэніс Драйв», у якой можна як вывучыцца на правы, так і палепшыць свае скілы за стырном. Вельмі раю. Аўташкола для сваіх у Польшчы «Дэніс Драйв». Офісы ў 3 гарадах: Варшава, Вроцлаў, Тrójmiasto. Навучанне на зразумелай для вас мове. Высокі ўзровень сэрвісу, індывідуальны падыход да кожнага курсанта. Вось, і у нас застаецца літаральна 2 хвіліны да вынікаў экзіт-полаў. Магчыма, вы на нейкіх планах бачыце, што мы з Кірылам ўсё больш тыкаемся ў экраны, кудысьці, бо мы паралельна глядзім іншыя крыніцы, ТФЛП, дзе будуць вынікі экзіт-полаў. Мы таксама паглядзім Рэпубліку, дзе будзе другі экзіт-пол, про які ўжо сказаў Кірыл. Вас зараз 434 чалавекі. Уладзя Вярбіцкая, дзякуй таксама за донат. Піша Уладзя, што разбіраецца ў польскай палітыцы лепш за ўсіх сяброў. Хочацца думаць, што дзякуючы нашаму падкасту. Вось, застаецца 2 хвіліны да вынікаў экзіт-полаў. Нас пытаюцца, хто пераможа, ставяць на нейкую меншую розніцу, пішуць: пацаны, дзякуй за стрым, дзякуй вам вялікі за ўсё, што вы пішаце, за вашу падтрымку. Мы чакаем з хвіліны на хвіліну літаральна. Кірыл ужо аднаўляе экран. Вось. Пішуць, што, кажацца, падаецца, будзе неспадзянка. Дарэчы, ва ўсіх палітычных штабах таксама зараз назіраюць. Усё паказвае, што неспадзянка, то бок сюрпрызы будуць, але хутчэй гэта не будзе тычыцца першага і другога месца. Вось, а крыху далей. 50 секунд. Больш пакуль не могу казаць. Да, і, дарэчы, у нас таксама такі інсайт, навіна, што ў нас з'явіўся інсайдер у адным з палітычных штабоў. Так. І мы хутка раскажам
Ну, зразумела, мы не скажам, што гэта, але будзе зразумела, з якога палітычнага штаба, таксама пакуль цішавы борщ яшчэ 30 секунд не буду распавядаць. Блін, не ведаю, як вы. Рыхтуйце шампанскае. Сергей Гарбачоў, дзякуй за данат. Іван Увараў, дзякуй за данат. Ой, нам яшчэ і кавачка прыляцела. Дзякуй за данат. Яшчэ і кавачка прыляцела. За ўсім не паспяваем. Ой, сябры, ўсё. І так, усё. 6 секунд, 5, 4, 3, 2, 1. Зараз мы з вами даведаемся. Я агучу, хутка выведзем пікчу. Не работае принтскрин. Рафал Часкоўскі, 38. Прабачце, не паспяваю агучваць. Зараз выведзем, але будзе не ўсё. Рафал Часкоўскі, 38. Караль Наўроцкі, прабачце. 29,1. Караль Наўроцкі, 29,1. Славамір Мэнсон, 15,4. Зараз мы выйдзем на экран, каб было бачна. Нечаканы Гжегаш Браун, 4, 6,2. Адріан Занберг, 5,2. Шыман Галоўня, прабачце, што не ўсіх паказваем, 4,8. Вось такі п'едэстал. Зараз мы аднавім карцінку. 4,1. Каб паказаць усіх, бо тут мы зараз вам паказваем не ўсіх. Вось, ну, слухайце, зараз першы шок аднавіцца. Я зараз зразумею увогуле, што адбываецца. Мы зараз пакажам усіх, хто на першых 5, напэўна, месцах. Пакуль пішыце каментары, што думаеце. Нас ужо глядзіць 476 чалавек. 476? Так. Нічога сабе. Амаль 500 чалавек нас глядзяць. Дзякуй вялікі. Вітаю ўсіх, хто далучаецца ў дадзены момант. Ну, слухайце, цікава. Бачым ужо ўключэнне ў штабах. Зразумела, што Рафал Часкоўскі задаволены, паказваюць яго штаб, усе паказваюць, машуць сцягамі. Усё добра. Але, слухай, Кірыл, вось адразу хачу спытаць. Базава, так, перамога. Але розніца, 20%. Ну, сябры, было ж вядома, і, ў прынцыпе, я і ў падкасце таксама казаў, што будзе урэальненне, так, то бок дадзеныя падтрымкі, па падтрымцы яны будуць больш блізкімі да таго, якія падтрымкі маюць палітычныя партыі. Ось, прыкладна, вось так яно і ёсць. Канешне, неверагодна вялікі поспех Гжегажа Брауна, бо згодна з экзіт-поламі гэта 6,2 галасоў, ён на 4-м месцы, і гэта сапраўды шмат. Гэтага не паказвалі, дарэчы, даследаванні у апытаннях, так? Бо вельмі верагодна, што ён быў так званы недошацаваны, так? То бок людзі адмаўляліся, людзі, якія фактычна яго падтрымліваюць, адмаўляліся адказваць на пытанні інтэрв'юераў, ці казалі проста неправду, напрыклад, не ведаю, ці яны сароміліся, ці проста не хацелі, ці яшчэ нешта. Што яшчэ цікавіць? Так, у Славаміра Мэнсона атрымалася, скажем так, зрабіць добры вынік, бо апошнія даследаванні апошнім часам паказвалі, што ён з'язджае вось у накірунак 12%. Калі пацвердзіцца вось менавіта гэтыя дадзеныя, так, то гэта будзе для яго проста неверагодны поспех. Дарэчы, тут ён мог ізноўку умацаваць сваю пазіцыю цягам вось апошніх даслоўна 2 тыдняў, так, то бок калі была афера з кватэрай Карля Наўроцкага, і Славамір Мэнсон пачаў вельмі моцна атакаваць Наўроцкага перадусім. Так, што мы бачым далей? Адріан Занберг, 5,2. Гэта таксама вялікі поспех для партыі «Разам». Ось, бо упершыню партыя «Разам», ці ейны кандыдат, зрабіў вынік, які калі б гэта былі выбары парламенцкія, то ён бы дазваляў увайсці самастойна ў Сейм, так, і стварыць парламенцкую фракцыю. Шыман Галоўня на 4,8. Так, калі гэта пацвердзіцца, то гэта будзе азначаць 6-е месца, так, 6-е месца. Гэта, сапраўды дрэнна. І
выглядае на тое, што ў спадара Шымона абсолютна не атрымалася выкарыстаць патэнцыял, які быў. Вось. Ну і проста разбазару падтрымку канчаткова. Што будзе далей, паглядзім, гэта одна велька невядома, як кажуць у Польшчы. Давай скажам пра апошнюю кандыдатку, якая набрала прылічная нейкая amount of votes. Магдалена Бея 4.1. Так. Магдалена Бея 4.1. Ну, гэта, я б не сказаў, што гэта нейкі добры вынік. Ось. Выглядае ўсё так, што Адріан Занберг перацягнуў на сябе вялікую частку менавіта левага электарату. Так, ёсць яшчэ Йоанна Сенешин, 1,3%. То бок, вось, дарэчы, мы у апошнім эфіры узгадвалі, што сацыёлагі звярталі ўвагу, што сумарна расце падтрымка выбаршчыкаў менавіта левых, так, што нават у некаторых даследаваннях выходзіла там до 15%. Калі падлічыць тое, што атрымалі левыя кандыдаты, то бок Зандберг, Бея і Сенешин сёння, то атрымоўваецца 10,6. То бок гэта ўсё ж такі менш і так, ну, даволі выразна менш ад таго, што чакалі. Бачна мабілізацыю правага электарату. Ось. Вельмі моцна. І моцна. Так, перадусім гэта вынік Славаміра Мэнсона і Гжэгаша Браўна. Так, вось менавіта ўжо такі правы электарат, так, больш правы, чым права і справядлівасць. Слухай, а я пра што падумаў? Гэта ж атрымліваецца, што Мэнсон плюс Гжэгаш Браўн, ён же быў у канфедэрацыі. Ну, ці можна так груба вельмі сказаць, што канфедэрацыя набрала на гэтых выбарах больш за 20%, ну, па выніках экзіт-полаў? Ну, скажем так, нібыта так, але варта памятаць, што за канфедэрацыю цяпер галасуе шмат выбаршчыкаў тых людзей, які расчараваліся ў тым, расчараваліся ў партыі Чэча Дрога, ну, у кааліцыі Чэча Дрога. Так. Гэта выбаршчыкі вельмі ліберальныя ў сэнсе гаспадарчым, эканамічным. Ось. І яны пабачылі, што Чэча Дрога, ну, не асабліва што змагла зрабіць, увесь час грызецца са сваімі кааліцыянтамі, вось, і пайшоў вялікі адток проста ад менавіта гэтай фармацыі выбарчай. Так, ну і нехта справы справядлівасці быццам бы туды таксама мог перацягнуць. Са справай і справядлівасці крыху дакладна таксама. Агулам, вось, на што яшчэ варта звярнуць увагу. Перад днём галасавання вось апошнія экзіт-полы, апошнія не экзіт-полы, даследаванні перадвыбарчыя, якія былі, паказвалі, што розніца паміж там першым, другім месцам можа быць нават там 6%, нават 8 я бачу. Ну гэта, канешне, я ўжо так і перад выбарамі казаў, што гэта не асабліва рэальна. Электарат, асабліва права і справядлівасць, агулам вось гэта такі сацыялагічны феномен, так, правы электарат, ён часта хаваецца вось у людзях, якія адмаўляюцца адказваць на пытанні інтэрв'юераў, ці кажуць неправду, ці кажуць, што яшчэ не вызначыліся, а пасля вось галасуюць менавіта на гэты кандыдат. Гэта феномен, які назіраецца не толькі ў Польшчы, але агулам па ўсім свеце. Дарэчы, мы нічога не сказалі пра нашага любімага кандыдата. Мацея Мацяка. Мацея Мацяк. Колькі ён набраў? 0,4%. Ось, 0,4%. Дарэчы, вось фрэквенцыя. Чакайце, трэба пачакаць, дзе тут фрэквенцыя? Колькі людзей прыйшло галасаваць? Пакуль Кірыл... Мне гэта вельмі цікавіць проста. Да, гэта вельмі цікава, але пра Мацея Мацяка, ну вось 0,4%. Вось мне падаецца, гэта вельмі добры вынік польскага грамадзянства у шырокім сэнсе і часткі мігрантскай, бо мы ўсё ж такі падкаст у першую чаргу для мігрантаў і мігрантак з Беларусі, ну і Украіны, дарэчы, бо украінцы і украінкі добра разумеюць беларускую мову, і для поляк і палякаў таксама, але ўсё ж такі ёсць таксама іншыя меды. І вось я лічу, што 0,4% Мацяка гэта вельмі добры вынік, бо гэта значыць, што не спрацоўвае вось гэтая прапаганда ўся. Не спрацоўвае. Так. Супер, я задаволены. Пра расійскаму кандыдату не асабліва ёсць што рабіць у Польшчы, скажем так. Ось. Канешне, там называюць Гжэгаша Браўна прарасійскім кандыдатам, ну, магчыма, у нейкім... дарэчы, ён не казаў падчас гэтых выбараў, што ён падтрымліваў Владзіміра Пуціна. Не, ён проста казаў тое, што трэба неяк там дамаўляцца і неяк там суіснаваць далей. Так, скажем, так, гэта такая умоўная прарасійскасць. У яго шмат іншых грахоў, я б так сказаў. Ну, так, окей, так. Ну, скажем так. Але так, ну, скажем так, калі гаворка пра першыя два месяцы, то нейкіх сюрпрызаў вялікіх няма.
Фрэквенцыя ёсць. Вау. Сябры, згодна з дадзенымі экзіт-полаў, гэта не дадзеныя ПКВ, Дзяржаўнай выбарчай камісіі. То бок яны могуць яшчэ змяніцца. Але mamy рэкорд, ёсць рэкорд. 66,8%. Гэта, калі гэта пацвердзіцца, гэта будзе абсалютны рэкорд, калі гаворка пра першы тур выбараў прэзідэнта. І рэкорд будзе пабіты на амаль што больш, чым 2%. Гэта шмат. То бок галасаваць сёння прыйшлі больш за 20 мільёнаў чалавек, больш за 20 мільёнаў палякаў. Вау. Так, гэта шмат. Слухай, ну базава зразумела, што гэта добра. Вось заўсёды ёсць гэтая гульня, каму ідзе высокая яўка на руку. Вось з таго, што мы бачым, ўсё ж такі трэба адзначыць, што гэта папярэднія вынікі, бо гэта экзіт-полы. Каму гэта пайшло на руку? Ну, бо першая думка правым кандыдатам. Прабачце, Кірыл. Просто мы ўпершыню працуем на сапраўды ў такіх стыхійных варунках, і я таксама намагаюся правяраць на бежонца, так, усю інфармацыю, якая з'яўляецца. Якраз Роман Романович пытае, ці ёсць вынікі першых экзіт-полаў? Так, ёсць. Мы іх ужо агучылі. А да Кірыла я пытаюся, каму высокая яўка пайшла на пользу? На карысць. Ну, ўсё паказвае на тое, што вельмі моцна замабілізаваліся правыя выбаршчыкі. Вось я бачыў дадзеныя з базарков. Цяпер я ўжо магу казаць, канешне, што ва ўзроставай групе 18-29, гэта я бачыў яшчэ некалькі гадзін таму, але дадзеныя на той момант былі такія, што на першым месцы быў Славімір Мэнсон з падтрымкай 36% галасоў. Гэта просто вау, неверагодна. Вось гэта паказвае просто бунт. Я шукаю цэнзурнае слова. Калі ласка, знайдзі, бо мы цэнзурны. Раздражнёнасць маладых людзей. Незадаволенасць. Незадаволенасць. Дзякуй вялікі. Вось незадаволенасць маладых людзей тым, што адбываецца ў дзяржаве, тым, што іх задзяўбаў, вось просто адкрыта дуополь, то бок попіс. Яны хочуць чагосьці новага. І мне падаецца так, што калі палітыкі, вось, бо мейнстрымам можна лічыць і ПіС, і платформу, гэта дзве галоўныя мейнстрымавыя партыі. Калі яны не будуць звяртаць на гэту ўвагу, калі да іх нарэшце не дойдзе, што патрэбныя нейкія змены, вось, патрэбная змена пакаленняў сярод палітыкаў. Ідзе новае, ідуць новыя пакаленні. І далей не можа быць так, што Польшчай кіруюць тыя самыя людзі, які кіравалі Польшу ў 90-м годзе. 35 гадоў мінула, прабачце. Вось вы змагаліся у салідарнасці з камунізмам 40-50 гадоў таму. Ось, здаецца, што шмат каму проста трэба думаць аб пенсіі. Вось. У добрым сэнсе гэтага слова. Ёсць унукі, огрудак, вось, карацей, можна назіраць за палітыкай, седзячы выгодна, зручна у фатэлі перад тэлевізарам. Окей, а нас запытваюць яшчэ раз паўтарыць вынікі экзіт-полаў. Зраблю гэта. Рафал Часкоўскі, першае месца, 38% галасоў. Другі Караль Наўроцкі, 29,1% галасоў. Трэці Славімір Мэнсон, 15,4% галасоў. Чацвёрты Гжегаш Браўн, 6,2% галасоў. Адріан Занберг, 5,2% галасоў. Шыман Галоўня, 4,8%. І Магдалена Беет, 4,1% галасоў. Астатнія набралі крыху менш за 1%. Калі не памыляюся, там Сынышын і Становскі па 1,3. Нешта такое. Нагадаю, што гэта яшчэ не вынікі першага тура выбараў, гэта экзіт-полы. І гэта важна таксама ўсвядоміць, бо нешта можа змяніцца. То бок мы можам пабачыць яшчэ крыху скарэктаваныя вынікі. Дарэчы, будзе яшчэ ж другі экзіт-пол ад Рэпублікі. Так, дарэчы, вось варта я ўжо гляджу. Так. Кірыл зараз яго паглядзіць. Так, глядзім. Вось, а я пакуль што распавяду, што, зразумела, што святкуюць у штабе Рафала Часкоўскага, зразумела, што святкуюць у штабе Караля Наўроцкага. Па нашых дадзеных, у штабе Шымана Галоўні трагічны настрой. Вось. Я не здзіўлены з такой падтрымкай. 4,2, так здаецца. Трэба шукаць усё. 4,8 Галоўні папярэдні. 4,8, так. Гэта сапраўды слаба.
слаба. Вось. Быў шанец у яго, вось, але практыка паказала, што не атрымалася. І ну, сапраўды, вельмі выразна бачна мабілізацыю менавіта правага электарату. Вось, калі ў 23-м годзе раззлаваўся і масава прыйшоў на выбары электарат ліберальны, цэнтровы і прагрэсіўны, то падчас гэтых выбараў вельмі значна больш масава прыйшоў электарат правы, кансерватыўны. Ось, лібертарыянскі таксама. Ось, ну, бачыце, гэта як арэлі, так? Ось такія цыклы. Крыху больш мабілізуюцца адныя выбаршчыкі, крыху больш іншыя. І так здараецца ўвесь час. Я працягваю шукаць дадзеныя тэлеканала «Рэпубліка». Вось ёсць, чакайце. Што там? Просто ляжыць сайт тэлеканала «Рэпубліка». Пакуль Кірыл даглядзіць... Не толькі мы спрабуем знайсці гэтую інфармацыю. Дакладна. Пакуль Кірыл глядзіць, я скажу, што ў нас ужо ў чаце пачалі святкаваць, што ў нас на стріме больш за 500 чалавек. Калі дакладна, 523. Нічога сабе. Мы просто супер excited. Гэта нам вельмі прыемны такі давер. Гэта вельмі крута. Бо на нашым канале ўсяго амаль 3000 падпісчыкаў і падпісчыц, і больш за 500 чалавек на стріме. Гэта нешта неверагоднае. Дзякуй кожнай і кожнаму. Дасылайце сябрам і сяброўкам, распавядайце, што падчас другога тура у нас таксама будзе эфір. Вось, пакуль мы шукаем дадзеныя... Боже, і столькі рэкламы, што каб прайсці праз гэты сайт па шчырасці, я просто не магу. Вось. Я памятаю, хтосьці ўжо там скардзіўся, што ў нас шмат рэкламы. Але тэлеканал «Рэпубліка» просто б'е рэкорды па шчырасці. Вось, яны, здаецца, просто сёння, бо, вядома, сёння будзе вялікі рух на іхняй старонцы ў інтэрнэце, яны, здаецца, просто продалі ўсе слоты, якія просто былі. І ўсё вісіць, серверы ляжаць, і добра, шукаем далей. Рэлевантны каментар піша White Eagle, што ў гэтых выніках экзіт-полаў часцей за ўсё вось недашанаваны был піс ці іх кандыдаты. Так, звычайна так, это, дарэчы, добры каментар. Ёсць адзін момент, толькі што я чытаў, што фірма Ipsos будзе робіць калібрацыю. Вось, яна ўжо, скажем так, узглендня. Ну, карацей, удакладніць нешта, узважыць, напэўна. Так, і гэта фірма ўзглендня, так, вось гэтую з'яву, гэты феномен, і калібруе адпаведна, каб проста не было такіх вялікіх памылак, і дадзеныя былі максімальна блізкія да таго, што пасля будзе публікаваць ПКВ. Дарэчы, хачу падзякаваць. Уладзіслаў, яшчэ 100 злотых доната. Шчыра дзякуй. Дзякуй вялікі, Уладзіслаў. Вось, нам неверагодна прыемна, і таксама, калі хто хоча нас падтрымаць, будзем проста вельмі ўдзячныя. Гэта дапаможа нам працаваць далей і далей радаваць вас кантэнтам на беларускай мове. Слухай, ну і нам уже пішуць у каментарах, что выглядит так же в другой рунде выигрывая Навроцкий. Ці згодны ты з гэтым? Не, скажем так, слухайте. Ёсць такі казус, што вельмі часта людзі проста матэматычна сумуюць, так, што вось ёсць Карл Навроцкі, Славомір Менсен, там Гжегош Браун, Марк Якубяк, Становскі, напрыклад, яшчэ так. Вось, і што гэта вот нібыта вось так адразу сумарна і вось наце, калі ласка. Не, яно працуе крыху ўсё ж такі інакш. У 20-м годзе у другім туры выбараў выбаршчыкі Кшыштафа Босака, бо ён быў падчас тых выбараў кандыдатам канфедэрацыі, прыкладна пароўну падзяліліся і прагаласавалі ў роўных амаль што частках. Там з невялікай перавагай, там, здаецца, 1,5% на карысць Анджэя Дуды. У дадзены момант гэта една велька невядома. Увогуле, ніякі сацыёлаг вам зараз не скажа, як яны прагаласуюць. Бо чаму? Былі апытанні яшчэ, здаецца, 1,5 месяца таму, якія паказвалі, што прыкладна там 70% і нават больш прагаласуе за кандыдата права і справядлівасці ў другім туры. Частка прагаласуе за кандыдата грамадзянскай кааліцыі, там 15-20%, і нехта застанецца дома. Пазнейшыя даследаванні паказвалі, што расла вось гэтая частка, група людзей, якія проста не пойдуць на другі тур выбараў. Гэта першае. Па-другое, я бачу даследаванні, што праўда, ёсць пытаннічкі да верагоднасці, бо так
скажем так, не асабліва давяраў, бо там была, здаецца, маленькая проба. Так, што гэта было вось падчас аферы, падчас піку аферы з кватэрай Наўроцкага, калі Мэнсон пачаў атакаваць адкрыта кандыдат права і справядлівасці. І з даследаванняў выйшла, што Карл Наўроцкі нез'ядлівы, нібыта, для электарату Славаміра Мэнсона. Так, што ёсць вось, асабліва сярод наймалодшай групы людзей, вялікая частка лічыць права і справядлівасць партыі дзядовскай. Так, вось, такой, скажем так, партія, якая павінна ўжо застацца ў мінулым. Так, і таксама не падабалася вось гэтая сітуацыя, гісторыя з гэтай кватэры, якая так, ну, не ведаю, ці мы калісьці даведаемся ўсю праўду, скажем так, па гэтай аферы ці не. Паглядзім. Таксама, дарэчы, Гжэгаш Браўн, у яго вельмі асаблівы электарат, і таксама невядома, ці яны пойдуць увогуле на выбары. Окей, хочу дадаць, што Малмарс, дзякую вам яшчэ раз за донат. Мы вельмі ўдзячныя. Вялікі дзякуй. Ірына, таксама дзякуй за донат. Неверагодна дзякуй. Удзячныя. Таксама нам пісалі, што глядзяць нас з Крэмніевай даліны. Вау. Вось. Каліфорнія, вітамы. Геаграфія проста неверагодная нейкая. Нас глядзіць увесь свет, вось, сапраўды. Наколькі я бачу, што экзіт-полу рэпублікі яшчэ няма. Ці я яго не магу папросту знайсці, бо ў іх на сайце вісіць плашка, што тыпу хутка будзе. Так, у мяне нарэшце адчынілася старонка рэпублікі, але напісана, што вкрутцца. То бок неўзабаве. Яшчэ няма. Окей. Ну, гэта дзіўна, дарэчы. Слухай, давай тады абмяркоўваць. Собственно, высокая яўка. Мы ўжо сказалі, што гэта быццам бы спрацавала на правых кандыдатаў. Зараз Кірыл спраўдзіць, ці ёсць ужо... Здаецца, маю, рабяткі, маю. Вынікі экзіт-полаў. Так. Я знайшоў, дзе яны его. Кірыл усё знайшоў. Так, я малайчынка. Карацей, чакайце, тут бегучая строка. Аўтарскі экзіт-пол тэлевізіі Рэпубліка. Боже, уцякло. Уцякло. Пакуль што мы не бачым добра, вынікаў. Ёсць. Рафал Часкоўскі 31,6, Кароль Наўроцкі 29,8, Славамір Мэнсон 14, Адріан Зандберг 6, Гжэгаш Браўн 5,4, Галоўня 4,7, Бе 4,4. Вось, цяпер хуценька параўнаем гэта з тым, што маем у дадзеных стандартнага экзіт-полу фірмы Ipsos, ось, які агульнанацыянальны робіцца ўвесь час. Скажем так, розніца паміж Часкоўскім, Наўроцкім прыкладна такая ж там 1,2. Славамір Мэнсон у экзіт-поле Рэпублікі ніжэйшы, так на 1,5%. Вось, замена на 4-е месцы. Адріан Зандберг робіць лепшы вынік, аніжэлі Гжэгаш Браўн. Шыман Галоўня прыкладна на такім жа самым узроўні, і Магдалена Бе таксама прыкладна на такім самым узроўні. Вось, карацей, як мы бачым, дадзены экзіт-пола вельмі збліжаныя. Я бачу галасы менавіта мейнстрымных каментатараў, менавіта з вось гэтага цэнтровага і прагрэсіўнага так боку, што нібыта там будуць проста неверагодныя дадзеныя з суфіту, так, то бок са столі ўзятыя, вось, дзе проста насуперак таму, што кажа нацыянальны экзіт-пол Ipsos, напрыклад, Наўроцкі будзе на першым месцы. Не. Бачым, што дадзеныя вельмі збліжаныя, там розніца 0,1%. Таму таксама выглядае легітна, валідна, вось, мне здаецца, можна давяраць. Вось, у дадзены момант так, трэба ўжо чакаць будзе дадзеных ад панствовай камісіі выборчай, то бок дзяржаўнай выбарчай камісіі. Так, вось мы ўжо выпусцілі на экран вынікі, можна пабачыць. Можаце паглядзець, вось. Да, спадзяюся, што вам добра бачна. Ну, сапраўды, вынікі не вельмі адрозніваюцца ад таго, што мы бачылі. Практычна ўвогуле не адрозніваюцца. Да, практычна не адрозніваюцца. Адзінае, што вось, так, будзе вельмі цікавая барацьба, ось я таксама зараз гляджу у нас тут на экране, будзе вельмі цікавая барацьба за 4-е месца паміж Адріанам Зандбергам і Гжэгашам Браўнам.
Гэта, дарэчы, кандыдаты, якія проста знаходзяцца на розных палюсах, так, палітычнай сцэны Польшчы. Гжэгаш Браўн — это просто ультра-ультра правы бок. Адрыян Занберг — это ультралевы бок. Вось. Што цікава, дарэчы, вот такія пераплывы электаратаў паміж кандыдатамі назіраліся ў апошні час у даследаваннях менавіта паміж Мэнсонам і Зандбергам. Вось, я вельмі добра памятаю, што калі пару тыдняў таму выйшлі вось гэтыя тэсцікі, так, латарнік выборчы, яшчэ нейкія, дзе можна было адказаць на некалькі пытанняў, і ён табе даваў інфармацыю, за каго табе трэба галасаваць. І я бачу, што часам былі моцна здзіўленыя прыхільнікі Адрыяна Занберга, калі ім паказваўся Славімір Мэнсон. І што цікава, наадварот таксама. Вось, то бок, у шматлікіх пытаннях гэта электараты падобныя. Вось, і іх цікавяць часам падобныя рэчы. Так? Яны на нейкія, выключна нейкія там справы глядзяць абсалютна па-рознаму. Ну, напрыклад, там справа абортаў, там ці рэлігія, там ці нешта яшчэ. Так? Вось, а на некаторыя рэчы вельмі падобна. І тут вось людзі металіся, не ведалі, за каго галасаваць. Ці на Мэнсона, ці на Зандберга. Окей. Перайду крыху да чаціку нашага. Нам тут раюць, што наступны раз, каб мы збіралі данаты праз іншую платформу, нагадаю, што вось у вас ёсць QR-кодзік, можна праз Buy Me a Coffee нас падтрымаць. Мы таксама ёсць на Патрыёне. Вось, праз YouTube. Усім дзякуй. Бачу, што Максім Суркоў дакінуў нам данат, Ярослаў, Сябры, я яшчэ бачу некалькі кубачкаў кавы мы атрымалі так праз Buy Me a Coffee. Вось я просто мне выскакваюць паведамленні з Карацей, дзякуй кожнаму, хто нас падтрымлівае. Вы просто неймаверныя людзі. Вось, дзякуй вам велізарны. Да. І давай такое пытанне просто на хлопскі розум. Я сам... Ой, гэта вельмі добрае слова. Дарэчы, вось, у польскай паліталогіі ёсць такі выраз хлопскі розум. І па шчырасці, я вельмі добра разумею і ведаю, што азначае па-польску. Але я не ведаю, як гэта перакласці просто на беларускую мову, ці на кожную іншую. Гэта просто настолькі аўтэнтычны выраз, так, што мне цяжка нават распавесці, што гэта значыць. Мне падаецца, што вось раскажы просто, як ты думаеш, вось, по-простому. Ой, божачкі там, я адчуваю сябе... По-бытавому. Ось мне нават падпавядае наш рэжысёр. Але не, хлопскі розум, гэта... Божачкі, я вось не ведаю, як сказаць, гэта іншымі словамі. Карацей, ты пакуль падумай, а я першым адкажу на сваё пытанне. Гэта прыкладна логіка і разуменне вось, жыцця і нейкіх жыццёвых сітуацый з пункту гледжання такога абывателя, так, то бок простага чалавека, які не ўдаецца ў нейкія там падрабязнасці, так, то бок справядлівасць павінна быць простай, тыпу вока за вока. Вось, нешта ў гэтым розе. І таксама гэта тычыцца эканамічных пытанняў, так, што каб зрабіць каб было больш там грошай у дзяржаве, трэба павысіць проста падаткі. Так, вось. Гэта таксама, скажам так, адзін з элементаў хлопскага розуму. Калі нехта зможа патлумачыць гэта лепш, то па шчырасці я проста выдрукую гэтае тлумачэнне і павешу сабе на сцену, таму можаце пісаць у каментарах. Карацей, вяртаемся да майго пытання. Ці здзіўлены, ці не здзіўлены ты вынікамі выбараў? Што ты ўвогуле пра іх думаеш? Што для цябе было нечакана? Што здзівіла? Што вось ты чакаў, што не? Я скажу вам шчыра так. Я здзіўлены крыху тым, што Караль Наўроцкі не мае 30%. Я ставіў на тое, што ён дасягне вось гэтага парогу, але гэта ўсё ж такі экзіт-пол. Будзе лічыць галасы выбарчая камісія. Вось, і там падтрымка Караля Наўроцкага можа вырасці. Вось. Калі ён дасягне 30%, гэта будзе поспех права і справядлівасці, поспех у сэнсе іміджавы, так? Бо ўсё ж такі лепш мець наперадзе лепш мець наперадзе 3, аніжэлі 2. Вось. Чарговы, што можа выклікаць здзіўленне, гэта проста неверагодна добры вынік Гжэгажа Браўна. Ось, і гэта паказвае, што пэўныя часам ўсё ж такі можа здарацца экстрэмальныя погляды нейкіх кандыдатаў. Таксама маюць сваю папулярнасць сярод палякаў. Што яшчэ здзіўляе? Вельмі дрэнны вынік Шымона Галоўні. Вось, таму, скажам так, ягоная будучыня
так крыху ў чорных тонах у дадзены момант. Вось, і мне здаецца, што можна забыць пра тое, каб застацца на пасадзе маршала Сейму на другую палову кадэнцыі Сейму. Вось, хутчэй за ўсё будзе змена такая, як было прапісана першапачаткова у кааліцыйнай дамове. Рафал Часкоўскі горш, чым гэта чакалася ў прагнозах і мадэлях. Вось, я ставіў на тое, па шчырасці, што будзе прыкладна 32-33, вось так, такі вынік. Ну, але таксама тут трэба падкрэсліць, што гэта ўсё ж такі яшчэ экзіт-пол, можа быць крыху інакш. Вось. І ну, сапраўды вельмі выразна бачна просто вельмі моцную мабілізацыю правага электарату. І гэтыя выбары могуць проста пераўтварыцца ў рэферэндум, як заўсёды, дарэчы, вось рэферэндум у другім туры, дзе палякі будуць выбіраць той накірунак, у якім хочуць, каб ішла іхняя краіна. А дарэчы, пакуль я адкажу сам, і дарэчы, мне ўсё ж цікавая цытата, бо кандыдаты ўжо нешта прамаўляюць, я хачу пра гэта распавесці. Ці распавядзеш ты, за каго ты сам галасаваў? Не, я не распавядаю, за каго я сам галасаваў. Патлумачу чаму. Мне шмат разоў прилятала ў каментарах, што я такі тут просто прапагандыст. Пры гэтым мне пісалі, што я і пісоўскі прапагандыст, і левацкі прапагандыст, і, боже мой, і прапагандыст Туска. Вось, на мне сапраўды ўжо клейма няма дзе ставіць. Вось, і я некалі казаў, што на гадавіну нашага падкасту я прыйду просто вось у гэтых ачылках, вось, і буду весь абвешаны як генерал Паўночнай Карэі, так, вось гэтымі пабрыкушкамі, так. Вось, я не буду казаць, скажу вам так толькі, што вызначыўся я са сваім выбарам за дзён 10 да выбараў канчаткова. Вось, мне было вельмі цяжка зрабіць выбар, я выбіраў паміж трыма кандыдатамі. Вось, чаму так? Таму што ні адна палітычная сіла ў Польшчы не адлюстроўвае маіх чаканняў, так? То бок у кожнага, прабачце, у кожнага з нас з вамі ёсць свая сістэма каштоўнасцяў. Ось, вельмі шмат хто з вас ведае пра піраміду Маслоў, так? Ось, прыкладна так выглядаюць нашыя каштоўнасці ў палітычным сэнсе. Ёсць нейкія пытанні, якія для кагосьці з'яўляюцца проста нейкім падмуркам, у той час для кагосьці іншага яны знаходзяцца значна вышэй і ўжо не маюць аж такога ўплыву, так? Таму я просто вызначу для сябе некалькі пытанняў, якія для мяне найбольш важныя. І я не знайшоў ніводнага кандыдата ці кандыдаткі, які б мог сабраць просто адразу ўсе гэтыя пытанні ў адным. Вось. Таму, скажем так, выбор быў трудны. Пра другі тур я ўвогуле не буду нічога казаць. Таму так. Ну, прабачце, вы хочаце, каб была гульня ў аб'ектыўнасць? Усё зразумела, не хочаш распавядаць, не распавядай. Пакуль я хутка адкажу таксама, што я лічу... Але ніхто не здагадаецца, за каго прагаласаваў. Хутка я сам раскажу, што я думаю пра гэтыя вынікі, і хутка распавяду, што сказаў Карэль Навроцкі. Ён ужо звярнуўся да Саламіра Мэнсена. Так. Тут будзе, дарэчы, вельмі цікава. Вось, пачакай. Карацей, хутка другі тур выбараў. У руках я трымаю кнігу «Кароль» Шчэпана Твардага, польскага пісацеля, пісьменніка, ад выдавецтва Янушкевіч на беларускай мове. Яе можна выйграць, вось гэты самы экземпляр, напісаўшы ў каментарах, дарэчы, і ў эфіры, і потым пад відэа, якое мы апублікуем асобна, і пад гэтым эфірам, які захаваецца на Ютубе, напішыце ў каментары свой прагноз на другі тур выбараў. Мы ў наступным эфіры будзем намагацца падвесці вынікі гэтага вашых прагнозаў. Не ведаю, ці дакладна ў нас атрымаецца зрабіць гэта падчас эфіру ці крыху пазней, але вынікі прыкладна будуць у наступным эфіры. Вось, пішыце свае прагнозы на другі тур, колькі набярэ Рафал Часкоўскі, колькі Карэль Навроцкі, бо ўжо па выніках экзіт-полу яны дакладна выйдуць у другі тур. Вось, а таксама выдавецтва Янушкевіч дае зніжку 15% на гэтую кнігу і на іншыя кнігі, собственно, выдавецтва Янушкевіч у склепе «Кнігаўка». Прамакод «Выборы», ён ёсць у апісанні пад гэтым відэа. Замаўляйце, пераходзьце па спасылцы, на экране таксама ўсё ёсць. Вось такі вось конкурс. Пішыце ў каментары,
пішыце у чаціку эфіра. Вось, мы разыграем гэту кнігу, я чытаю, вельмі цікавая і вельмі хтороіць. Вось. А цяпер ідзем далей. Так, сябры, ёсць яшчэ адна важная рэч. Ось, і пра што трэба таксама пазначыць, што нас чакае неспакойная палітычная ноч. Бо ўсё ж такі тыя дадзеныя, якія мы маем, яны не кажуць адназначна, хто на першым месцы. Сябры. Там розніца 1,7%. Трэба заўсёды трымаць у галаве інфармацыю пра тое, што ёсць статыстычная пагрэшнасць. Так? І разам з падлікам галасоў гэта ўсё можа змяніцца. Насамрэч, у нас да канца эфіру засталося крыху менш за паўгадзіны, так, то бок мы не можам чакаць на падлік галасоў. Ось, але сёння ўвечары мы можам пайсці спаць з адным палітыкам на першым месцы, а заўтра раніцай прачнуцца з іншым палітыкам на першым месцы. То бок барацьба за першае месца яна не скончылася. Тут ёсць розныя варыянты. Розніца паміж імі можа і павелічыцца, вось, але таксама можа значна зменшыцца і ўвогуле знікнуць. Ось, таму Окей. Я зараз пераходжу да донату яшчэ. Дзякуй Дмітрыю, дзякуй Дзмітрыю, дзякуй вялікі Славе, дзякуй вялікі Філіпу, дзякуй вялікі Ксінея АК. Мы вам неверагодна ўдзячныя, гэта вельмі прыемна. Сябры, мы сапраўды не спадзяваліся, і гэта проста увау. І, дзякуй вялікі кожнаму, хто нас падтрымлівае. Рабіце так далей, і наш праект будзе развівацца. Існаваць далей, мы будзем радаваць вас усё новым і новым цікавым і разнастайным контентам. Дарэчы, Філіп піша, што экзіт-полы ў межах працэнціка памыляюцца, не мацней. То ж шмат адрозненняў падлікаў ад двух блізкіх экзіт-полаў я б не чакаў. Агулам звычайна маргінас блэнду, то бок статыстычная пагрэшнасць складае там каля 3%, так? Вось. Іпсос увогуле заслужыў даверы, менавіта таму не змяняецца вось цягам шмат гадоў фірма, якая робіць агульнанацыянальны экзіт-пол. Другі экзіт-пол сёння рабіла фірма ОГБ. Вось, гэта фірма, якая тыя, хто нас глядзяць доўгі час, могуць памятаць, што месяца 3 таму было сенсацыйнае даследаванне, дзе была такая праекцыя, скажем так, другога туру выбараў, і там Карен Наўроцкі, там, здаецца, на 0,1% ці 0,2% абагнаў Рафала Часкоўскага. Гэта вось менавіта тая фірма, якая зрабіла экзіт-пол для тэлеканала «Рэпубліка». Што ж, што варта падкрэсліць? Вось я бачу тут Рафал Часкоўскі абвясціў, што патрэбна будзе поўная мабілізацыя, ну, гэта дакладна. Прабач, у мяне ёсць две вельмі важныя цытаты. Так? Карен Наўроцкі звярнуўся да Славаміра Мэнцэна. Сказаў, што пані дакторжа, час ратаваць Польшчу, і кажа, што мы удваіх хочам суверэннай, сільнай, багатай і бяспечнай Польшчы. Зразумела, што ён зараз будзе перацягваць галасы Славаміра Мэнцэна. І, што цікава, мы ведаем, мы, напэўна, распавядалі, што на 25 траўня запланаваны марш кааліцыі абыватэльскай, які папярэдне яны планавалі перад першым турам выбараў, але потым перанеслі, бо зразумела, што перад другім турам галасы будуць важней. Карен Наўроцкі абвясціў марш на 25 мая ў Варшаве. Таксама ў Варшаве? Так. Кажа, што трэба устрымаць марш Дональда Туска, і кажа, што, па-першае, Польшча і палякі, нех жые польска, і ён заклікае староннікаў таксама выйсці на марш на свой у Варшаве. Гэта будзе цікава, бо хавайцеся ў бульбу, два вялікія маршы
і ну не тое каб не зразумела хто куды пойдзе зразумела але дзе гэта ўсё памесціцца. Я па шчырасці не ведаю як это будзе выглядаць у разуменні штабоў абодвух штабоў насамрэч вось бо два вялікія просто ну гэта будуць сапраўды вялікія мерапрыемствы. Канечне я не асабліва спадзяюся што напрыклад гэта будзе выглядаць прыкладна так як было гэта быў здаецца першага кастрычніка 23 года калі быў марш у Варшаве было там здаецца 600 больш за 600 000 чалавек. Вось конечно залежыць ад надвор'я і так далей. Вось але па-першае я вельмі спачуваю польскай паліцыі шчыра якая будзе і у мяне вялікі шацунак да паліцэйскіх. Ось я сапраўды ім спачуваю бо за тыя невялікія грошы за якія яны працуюць ім даведзецца просто ввесці рэжым асады здаецца просто ў Варшаве. Ось бо я слаба сабе уяўляю як гэта будзе выглядаць лагістычна і як зрабіць так каб не дайшло да нейкіх там інцыдэнтаў ось якія ну могуць здарацца бо не ўсе людзі умеюць паводзіць сябе добра. Ох, ну і пра транспарт нам уже пішуць што таксама будзе транспартны калапс у паліцыі будзе шмат працы. Гэта будзе калапс усяго. Ось добра што гэта нядзеля насамрэч але так здарэнне будзе вельмі цікавае. Дарэчы у нас яшчэ ёсць данаты. Вячаслаў дзякуй, Сергей дзякуй, Філіп удакладняе гэта дарэчы сацыёлог Філіп Беканаў што на экзіт-полах Іпсаса памер выбаркі больш за 90 000 чалавек таму памер памылкі менш за адсотак хіба будзе. Окей, ну паглядзім канешне паглядзім калі менш чым адсотак то гэта будзе просто цудоўніша. Ну мне здаецца што памер выбаркі тут не асабліва мае ўплыў усё ж такі бо карацей так пакінем хутка побачым ужо дарэчы заўтра абяцаюць увечары ці ўначы вынікі выбараў. Да не слухайце мы насамрэч больш блізкія дадзеныя выбары мы вось прыкладна там праз здаецца 1,5 гадзіны будуць дадзены late poll. Ось гэта першы такі скажем так экзіт-пол які дададуць першай інфармацыі з камісіі выбарчых. Пасля будзе late poll але гэта будзе 3-4 гадзіны ўначы. То бок заўтра раніцай мы прачнемся ўжо ведаючы сапраўды хто перамог у першым туры. Гэта першае а такі ўжо найбольш дакладныя дадзеныя Пётр Марчыняк які з'яўляецца старшынёй выбарчай камісіі дзяржаўнай ён сказаў што бліжэй да вечара ўжо будуць поўныя дадзеныя. Окей, я пабачыў на Онеце вынікі экзіт-пола па ўзроставых групах. Дарэчы вельмі цікава, мне падаецца што гэта эксклюзіў які зрабіў Онет не будзем тут выводзіць але ёсць цікавыя лічбы. У групе 18-29 гадоў па выніках экзіт-полаў Славомір Мэнсон першае месца 36%. Ну, так як я казаў пару хвілін таму. Адріан Занберг 19,7%. Другое место Рафал Часкоўскі 12%. Чацвёртае место Наўроцкі 10,5%. Ты не сказаў хто на трэцім. Ой, Часкоўскі трэцяе место 12,2%, прасціце памыляюся. Наўроцкі чацвёртае месца 10,5%. А крыху па дёргаю за 30-39. Ты здзівішся? Зноў Мэнсон 26,2. Ужо на другім месцы Часкоўскі 29%, Наўроцкі трэцяе месца 18,8%. І ну уже старэйшыя групы 40-49. Гэта ўжо тое, што падобна на вынікі вынікаў. Часкоўскі 33,8, Наўроцкі 26,5, Мэнсон 11,9. Ну карацей як я магу гэта пракаментаваць так як я казаў хвілін там здаецца 20 таму ўжо што Дополь вось пачынае крыху так крушыцца вось і людзей фактычна просто дастала людзі хочуць пераменаў так пераменаў у сэнсе тым каб вось гэтая старая гвардыя палітыкаў пачынала сыходзіць і даваць дарогу маладым. Гэта вось галоўны тэзіс калі гаворка ідзе пра менавіта гэтыя ўзроставыя групы. Слухай, ну яшчэ з цікавага даныя таго ж Онету, ну яны разбілі больш дакладна вынікі экзіт-полаў. У веку 50-59 Часкоўскі 36,5, Наўроцкі 35,6, далей Мэнсон 8. А ў групе 60+, ужо Наўроцкі першы
44,8, Часкоўскі другі 42,6, у наступнага кандыдата 2,9, гэта Гжэгаш Браўн. То бок чым старэйшыя людзі, тым больш вось яны... Так, калі вось гаворка пра гэтыя ўзроставыя групы, чым вышэйшая ўзроставая група, тым моцней трымаецца вось гэты дуополь, так, гэты попіс. І наадварот зусім усё выглядае у ніжэйшых узроставых групах. Што я хацеў яшчэ сказаць? Бліжэйшым часам вы будзеце бачыць сёння, заўтра вельмі шмат твітоў, пастоў, інфармацыі пра тое, што вось усё ўжо вызначылася, другі тур, можна сказаць, вядомы, так, а яно ўсё ж такі працуе не так. Па-першае, далёка не ўсе людзі, якія галасуюць у першым туры, прыходзяць на другі тур. Гэта варта памятаць. Па-другое, я казаў, што ёсць вось такое паняцце, гэта выборца пікніковы, выбаршчыкі выходнага дня. У другі тур заўсёды прыходзіць хваля людзей, якія не былі ў першым туры. Гэта часта бываюць увогуле проста новыя людзі. Некаторыя з іх часам увогуле ніколі не галасавалі. І вось паддаліся намовам сяброў знаёмых ці сям'і і пайшлі. Як прагаласуюць гэтыя людзі, пакуль яшчэ невядома, бо трэба будзе глядзець на тыя дадзеныя пытанні, якія з'явяцца вось неўзабаве цягам, скажем так, парачкі дзён. Окей, што яшчэ? У нас пытаюць, як прагаласавала Гайнаўка. Мы пакуль што такой інфармацыі мы хутчэй за ўсё не знойдзем, але я думаю, што мы ўжо даведаемся пра гэта падчас нашага стрыма ў сераду, у 19 гадзін. Так, у сераду мы будзем дакладна ведаць ужо, як прагаласавала Гайнаўка. Дарэчы, гэта вельмі добрае пытанне, дзякую вам вялікі. Дадзеныя мы знойдзем у дзяржаўнай выбарчай камісіі, канечне, падзелімся з вамі і прааналізуем гэтыя дадзеныя. Ну і проста яшчэ раз паўтару, што наступны наш эфір яшчэ, па-перша, у нас будзе 2 эфіры перад другім турам выбараў, 2 серады, 19 гадзін, вельмі проста запомніць. Што я хочу сказаць? У мяне ёсць дадзеныя папярэднія па экзіт-полах не па Гайнаўцы, але по падляшскаму воеводстве. І там Часковскі 27%, Караль Навроцкі 37%, Славамір Мэнсон 17%. Вось табе гэта не Гайнаўка, але табе прасцей шукаць, але мы казалі таксама у адным з нашых выпускаў, дзе мы абмяркоўвалі Гайнаўку, што Гайнаўка выдзяляецца на фоне падляшскага воеводства вельмі моцна. Вось таму, скажем так, тое, што ты зараз сказаў, можа не мець абсалютна ніякага дачынення да Гайнаўкі. Але гэта варта памятаць. Вось таксама на наступны стрым мне трэба прынесці лаптоп у тэлефоне, ўсё шукаецца значна даўжэй. І яшчэ таксама дадзеныя Донета ёсць параўнанне падтрымкі правых кандыдатаў, левых кандыдатаў і астатніх. І быццам бы выходзіць, што правіца атрымала ў першым туры, падкрэслю, па выніках экзіт-полаў 51,5%, обуз жандовы, прабачце, не так, не левыя і правыя, правіцовая апозіцыя 51,5%, і обуз жандовы, то бок гэта партыі, якія зараз ва ўладзе, 39,7%. Так, бо Адріана Зандберга падтрымку гэта не ўлічваецца. Але вось таксама паўтараю зноўку, простая арыфметыка тут не працуе. Таму, калі ласка, вось на гэтай лічбы ўвогуле у дадзеным не звяртайце ўвагу. Але цікава. Гэта цікава, канешне, але гэта не азначае, што вось менавіта так яно будзе сумавацца ў другім туры. Гэта працуе зусім інакш. Будзе, ось, як казаў у папярэдніх нашых эфірах, у папярэдніх выпусках падкасту, што пасля першага тура адбываецца вялікі рэсет. Ось, і у бліжэйшыя пару дзён мы з вамі яго пабачым. Будзе такая ўстраска новая вось гэтых слупікаў падтрымкі. Ось, і ўсё можа вельмі моцна змяніцца. Тое, што мы ведаем дакладна на дадзены момант, што другі тур выбараў гэта една велька невядома. Ось, гэтыя выбары пераўтвараюцца проста ў неверагодна цікавыя насамрэч, абсалютна непрадказальныя. У дадзены момант я упэўнены, што ніводны добры сацыёлаг ці палітолаг не скажа вам, хто пераможа ў другім туры выбараў. Бо гэта будзе, скажем так, як ткнуць пальцам у неба. Вось, у аднаго атрымаецца згадаць, так, у іншага не атрымаецца. Вось, таму так.
Окей, дзякуй яшчэ раз за данаты. Дік-пік нас падтрымаў, Мацій нас падтрымаў. Шчыра дзякуй. Нам вельмі прыемна, нават па-першае, нам вельмі прыемна, што у нас зараз глядзіць 500 чалавек. Гэта просто нейкі супервынік. Цудоўнейшы. Па шчырасці, я ў лёгкім шоку, вось, уяўляю сабе ў дадзеную аўдыторыю 500 чалавек. Я нават не уяўляю, па гэта шчырасці. вялікі кінотэатр, здаецца. Больш. Больш, так. Вось таму вялікі дзякуй усім, хто нас глядзіць. Усім тым, хто нас падтрымліваюць у дадзены момант. Дзякуем również wszystkim widzom polskojęzycznym. Wiem, że dla was część tego, co mówimy, może być niezrozumiała, aczkolwiek będziemy się starali mówić w taki sposób, żeby to było wyraźne. Jednak języki mamy podobne, więc przynajmniej częściowo to może być zrozumiałe. Окей. Яшчэ крыху цытат. Александр Кваснеўскі, былы прэзідэнт Польшчы, таксама пагаджаецца са словамі Кірыла, эксперта подкаста «Зроблена ў Польшчы», што шансы 50 на 50 перад другім турам. Так, абсолютно. Мабілізацыя важна, а ён сам, кажа, будзе галасаваць на Рафала Часкоўскага. Так, сябры, перад другім турам, увогуле ў другім туры вырашаць будзе мабілізацыя электаратаў. Кожны са штабоў, ці то штаб Рафала Часкоўскага, ці штаб Караля Наўроцкага, бо гэтыя два кандыдаты выйшлі ў другі тур выбараў. Гэта дакладна. Вось гэта мы ведаем, дарэчы. Вось тут неспадзянак, сюрпрызаў ужо дакладна не будзе, бо адрыў паміж Наўроцкім і Мэнсонам гэта каля 15%, тут няма нейкіх шансаў. Вось, мы віншуем ад імя падкасту «Зроблена ў Польшчы» спадара Рафала Часкоўскага і спадара Караля Наўроцкага з выхадам у другі тур выбараў. Далей няхай пераможа найлепшы. Вось, няхай працуе дэмакратыя, вось гэтая магія выбараў. Ну і, дарэчы, давай, у нас засталося 5 хвілін до канца эфіра. Калі яшчэ ёсць нейкія пытанні? Ёсць словы Славаміра Мэнсона. Так. Ён падзякаваў сваёй жонцы і маме. Ён кажа, што вынікі могуць крыху змяніцца, але ён кажа, што вельмі ганарыцца тым, сколькі набраў адсоткаў, кажа, што дзякуе сваім выбаршчыкам, кажа, што гэта ад 2,5 до 3 мільёнаў галасоў. Так. Вось, і кажа, што, зноў паўтарыў, што акрамя таго, што ў другі туры ён меў найбольш вялікія шансы з Рафалам Часкоўскім, гэтага, на жаль, не адбылася. Вось, але ён кажа, што трэцяе месца дакладна, гэта найвышшы поспех у гісторыі канфедэрацыі, і гэта вельмі важна. Гэта сапраўды праўда. А Славамір Мэнсон, нягледзячы на тое, што тэндэнцыя, тренды ў апошнія некалькі тыдняў ўжо былі такія не вельмі цікавыя для яго, то ўсё ж такі у яго атрымалася зрабіць неверагодна добры вынік. Гэта сапраўды вялікі поспех канфедэрацыі, вялікі поспех Славаміра Мэнсона. Дакладна Славамір Мэнсон умоцніў, падбудаваў сваю пазіцыю канфедэрацыі. Вось, у дадзены момант недзе цячэ лёгкая сляза, такая мужчынская па твары Крzysztofa Босака, ось, бо яны, акрамя таго, што яны лідары, то яны яшчэ і канкурэнты паміж сабой ўсё ж такі ў канфедэрацыі, бо не можа быць двух лідараў скажем так, назаўсёды. Вось, адзін з іх павінен кагосьці выгрызці. Давай толькі нагадаем, што Крzysztof Босак — гэта другі лідар канфедэрацыі. Гэта другі лідар канфедэрацыі, і гэта віцэ-маршал Сейму. Ён быў кандыдатам у прэзідэнты Польшчы ў 2020 годзе. Дакладна. Вось, у нас яшчэ пыталіся, ці можна даведацца пра дадзеныя, колькі беларусаў з польскімі пашпартамі галасавалі ў першым туры? Не, на жаль, мне здаецца, такая інфармацыя ўвогуле нідзе не будзе даступная. У сэнсе, не выбарчая камісія і гэтак далей не робіць сарціроўкі, так? Але мы будзем сачыць, магчыма, будуць з'яўляцца нейкія сацыялагічныя даследаванні, бо ўсё ж такі польскія грамадзяне іншаземнага паходжання — гэта ўжо ўсё больш і большая група людзей. Так? І сацыёлагі дакладна пачнуць раней ці пазней звяртаць увагу на гэтую групу. Ось як мы калісьці распавядалі пра даследаванне Нацбанку Польшчы пра эканамічнае становішча беларусаў, асобна было даследаванне пра украінцаў у Польшчы. Таму, магчыма, нешта паявіцца такое і вось у кантэксце выбараў.
Дарэчы, мне падаецца, што чым больш мы беларусы, беларускія, іншыя мігранты і мігранткі будуць актыўныя проста ў нейкім палітычным грамадзянскім жыцці Польшчы, тым дакладна да гэтага цікавасць будзе расці, бо тады проста больш узмацняцца будзе наша бачнасць і будзе зразумела, навошта пра нас нешта даведвацца. А яшчэ нас віншуюць. Кажуць, што зычылі, Александр піша, зычыў вам заўтра 3000 падпісантаў, але прабілі гэты ўзровень уже зараз, і дакладна я бачу на шчотчыку 3000 падпісантаў падпісантак у прамым эфіры. Мы з вами ў прамым эфіры віншуем чарговы важны парог нашага падкасту. Так, мы здабылі вышыню ў 3000 падпісчыкаў, седзячы вось тут у прамым эфіры перад вами, перад камерамі. Окей, у нас засталося па шчырасці 6 хвілін. Да. Давай такія папярэднія быццам бы вынікі першага тура яшчэ раз замацуем, бо мы больш дакладна паразмаўляем у сераду, у прамым эфіры таксама, ужо калі будуць дакладна вядомыя лічбы, ужо калі будзе больш падрабязная рэакцыя штабоў. Вось, пра што нам кажуць гэтыя вынікі экзіт-полаў зараз? Кажуць пра тое, што польскае грамадства падзеленае неверагодна моцна. Так, насамрэч падзел гэта прыкладна 50-50. Ось, і ўсё залежыць ад мабілізацыі. Крыху большая мабілізацыя з аднаго ці іншага боку вырашае лёс тых ці іншых чарговых выбараў. Ці гэта будуць прэзідэнцкія, ці парламенцкія, ці лакальныя, ці іншыя. Так? Ось, падзел вельмі вялікі, вельмі глыбокі. Ось, польскае грамадства гэта як два племені, якія ўвесь час сварацца і б'юцца паміж сабой. Гэта вось я яшчэ некалі распавядаў пра такую карикатуру, так, дзе карикатура заснаваная на Грунвальдскай бітве, дзе на горцы стаяць крыжакі, вось, а ўнізе на полі палякі паміж сабой б'юцца. Так? І крыжакі адзін аднаму кажа: бляха, яны без нас распачалі. Вось. І гэта праўда. Вось. Засыпаць гэты падзел, мне здаецца, ўжо проста немагчыма. Дарэчы, вось было вельмі добрае пытанне падчас папередняга стрыму, дзе спыталіся мяне, ці ёсць шанец, каб з'явіўся такі кандыдат. Шанец, канечне, ёсць, але ён, здаецца мне, усё ніжэйшы. Вось было вакенца магчымасцяў, каб выбраць трэцяга кандыдата ў 2020 годзе. І не тое, каб я вельмі моцна тапіў за шымонагалоўню. Не. Я проста чалавек па сваёй сутнасці з поглядамі цэнтровымі. У некаторых пытаннях я крыху больш у левы бок. Паверце мне, ёсць вельмі шмат пытанняў, па якіх я вельмі моцна ў правы бок. Вось мой кампаньён гэта дакладна ведае, ён часам у шоку ад маіх поглядаў, наколькі яны правацкія па шматлікіх рэчах. Это мае вітаначкі ўсім, хто называе мяне леваком. Вось, паглядзім, што будзе далей. Склеіць гэтую дзяржаву вельмі складана, і я проста малюся за Польшчу, хаця я атэіст, ось, каб Польшча перажыла гэты перыяд такога ідэалагічнага падзелу і выйшла з гэтага пераможцам. Окей, і што атрымліваецца? Усё ж такі правіцца ў Польшчы таксама. А ты здзіўлены? Ну, я не здзіўлены, абсолютно. Але ўсё ж такі пасля выбараў у 23-м годзе парламенцкіх падавалася, што далей будзе вось больш цэнтральныя ідэі, больш папулярныя. Не, так слухай, уся праблема ў тым, уся сутнасць справы ў тым, што вось тыя 10% прыкладна людзей, якія прыйшлі ў 23-м годзе, якіх не паказвалі ніякія даследаванні. Дарэчы, вось фрэквенцыя, то бок яўка сёння, яна таксама, ну, калі пацвердзіцца, вось гэта там амаль што 67%, гэта таксама значна больш, чым паказвалі даследаванні, такія, ну, валідныя даследаванні, так гэта прыкладна на 5% больш. Я думаў, што будзе прыкладна 58%. Вось, то бок бачыце, колькі прыйшло людзей. Так, дык вось тыя 10%, якія стаялі ў чэргах у 23-м годзе, яны расчараваны, і яны проста сёння засталіся дома у вялікай сваёй колькасці. Ось, яны нікуды не дзеліся, яны таксама жывуць сярод нас. Ось, уся справа ў мабілізацыі электаратаў і таго ці іншага боку. Ці пабачым мы гэтыя 10% у другім туры? Гэта проста неверагодна цяжкая задача для Рафала Часкоўскага у гэтым выпадку, бо менавіта гэтая група выбаршчыкаў для яго неверагодна важная. Вось, у дадзены момант, што будзе далей, і аднаму і другому штабу трэба будзе крыху змагацца за галасы Мэнсона, бо абсолютно не азначае, што усе выбаршчыкі Мэнсона прагаласуюць за Рафала Часкоўскага.
Ні з одного, ні за Так, другого. ні за одного, ні за другого. Вось, паверьце мне, там будзе вялікі падзел. Канечне, залежыць ад таго яшчэ, ці Славомір Мэнсон адкрыта падтрымае кагосьці з кандыдатаў, ці проста скажа галасуйце сэрцам, ці зробіць, як, напрыклад, Шымон Галоўны ў 2020 годзе. Скажа, ну, я галасую вось за яго, а вы як хочаце. Ось. Ну, але гэта будзе таксама падтрымка. Дакладна, гэта будзе, падтрымка. магчыма, пасрэдная, але ўсё ж такі падтрымка. Так. Ну, а далей вырашаць людзям. Паверьце мне таксама, што тое, што нейкі кандыдат, палітык, кажа, што ў другім туры выбараў і хочаце, божа. Ідзіце і галасуйце вось за яго, гэта не значыць, што ўсе устануць і пойдуць. Ось. Яно таксама не працуе. Дарэчы, я глядзеў інтэрв'ю Шымону Галоўняму, ён казаў, што яму ў віну ставілі, што праз яго Рафал Часкоўскі прайграў выбары ў 2020 годзе, што ён не сказаў, што ідзіце і галасуйце. Гэта такое, але проста пра тое, што як робіцца так, такія галасы ёсць дагэтуль. Вось, усё. 2 гадзіны, 500 чалавек плюс гэта просто на неверагодна, сапраўды. Так, мы вельмі ўдзячныя. Мне падаецца, пакуль што з Кірылам нават дагэтуль не асэнсоўваем, што ўвогуле зараз адбывалася. 2 гадзіны прамога эфіра, гэта наш такі першы досвед. Мы вам вельмі ўдзячныя за падтрымку, за вашыя данаты, за то, што вы проста глядзелі, за то, што вы ставілі лайкі, пісалі каментары. У чаціку было нейкая неверагодная колькасць паведамленняў ад вас. Вось, вялікі дзякуй за падтрымку ва ўсіх фарматах. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы. З вамі зноў Максім і Кірыл. Пабачымся ўжо ў сераду 19:00, ну і ў другім туры выбараў таксама. Вось, далучайце да нашых прамых эфіраў. І, калі ласка, пішыце яшчэ ў каментарах. Можете таксама пісаць у мяне ў твітары, там недзе ў рэплаях. Вашыя заўвагі, калі яны ў вас ёсць, каб наступныя эфіры былі яшчэ лепшымі. Мы сапраўды прыслухоўваемся да нашых гледачоў, працуем над сабой і робім кантэнт яшчэ лепшым. Дзякую усім, хто быў сёння з намі, і да сустрэчы.